Добрий вечір. О, бачу, до речі, ось. Нарешті бачу Шепарда. Добрий вечір, добрий вечір. Який ж нахрен добрий вечір? Я ж усё призвичаюся. У нас п'ятнічний стрим. Сьогодні день, гэта першы п'ятнічний стрим по новому раскладе. Паспрабуем пагуляць хаця бы 2,5 гадзінкі. На 3 хутчэй за ўсё не, зусім не, бо не вельмі хочацца вельмі позна скончваць сёння працу. Сёння ўсё ж такі пятніца, я і так у 8 скончываю, як мінімум. Вось, ды і за тыдзень ужо напрацаваўся, таму адпачыць хочацца. Вось, што робім сёння? Сёння гуляем, працягваем гуляць у Mass Effect. Мы літаральна пачалі з папярэдняга захавання. Працягваем за нашага Шепарда, але зараз будзе змена. Перамог Шепарда злачынца. І гэта значыць, што наш Шепард раптоўна змяняе свой светапогляд і будзе зараз максімальным злачынцам, наколькі гэта магчыма. Паглядзім зараз, наколькі ў мяне гэта трымаецца. Ведаеце, у мяне ёсць праблема, мне складана гуляць за злачынцаў. У большасці гульняў, дык дакладна, я не магу сабе дазволіць. Час ад часу, скажем так, я магу рабіць злыя ўчынкі за добрага персанажу, але вось быць абсалютным мудаком, гэта складана, гэта патрабуе шмат энергіі. Ось, зараз паглядзім, як атрымаецца. Гэтых людзей, гэта у нас, якіх клічуць лутары. Вось, і гэтыя лутары абабралі мёртвых людзей, і мы уламалі іх, каб яны проста пайшлі па сваіх справах. У мяне чырвоненькім адзначаецца яны. Цікава. Добра. Карацей, так, мы з імі дамовіліся, з імі ўсё ў парадку. Ой, выбачце. Не-не-не-не. Ты можаш ісці за мною, кай ласка? Я зараз пагляджу, мне падаецца, мне цемнавата. Зноў жа яшчэ і раніца, і святло. Бачна так сабе мне. Мне прыйдзецца гэта падвысіць усё. Так, у папярэдні раз так цёмна было, але гэта быў хоць і вечар. Я не бачу святло. Калібрацыя, гэта можа яно? Вось. Трошкі святлей, а то у мяне літаральна зацёмнена ўсё. Ні халера не бачно. О, бачу. Я тут. Вітаю, Рэгана. Табе не падабаецца? Ну, выбару у нас няма. Такі стрым. Будзем... Я чапляюся за ўсё. Дарэчы, магу я адразу свой знешні выгляд змяніць, не? Бо гэта ж важна. Не, свой знешні выгляд я адразу змяніць не магу. Трэба дабірацца. Так, па падзеях. Мы у не самы шчаслівы момант у гульне. Ой, там вораг ёсць. Дайце-ка яшчэ гульню праверу. У гульне гук нармальны па выглядзе. Сёння будзем быць максімальным злыднем, наколькі нам гэта дазволіць гульня. Вось, у гэтага ёсць абмежаванне, зразумела, таму што рамансіць Гаруса мы ўсё роўно будзем. Па злому будзем рамансіць. Паглядзім, як гэта ўвогуле працуе. Гарус у першай частцы, ён даволі прынцыпова, ён як бы, калі па ДНДшнай сістэме, то ён вельмі законны, ведаеце, яго вельмі цікавіць, каб усё было правільна. Вось. Але гэта момант у яго якраз такі ўнутраны канфлікт у першай частцы, што атрымліваецца, ён як бы яму прыходзіцца парушаць законы, каб працягваць сваю справу, бо ён бачыць, ну, як гэта, ад аднаго з герояў, скажем так, ну, ён здрадніка знайшоў. Вось, там падзеі ў першай частцы наконт здрадніка, я спрабую без спойлераў, і пры гэтым для тых, хто не гуляў, было зразумела. Так вось, у першай частцы быў здраднік, і Гарус якраз такі аператыўнік, які спрабуе вывесці гэтага здрадніка, каб усе даведаліся, бо ніхто яму не верыць. Вось такая справа. Вось, а ён вельмі прынцыповы такі хлопча. Ну, я пра Гаруса зараз. Ё-моё, колькі вас там? У мяне была... Ой. Не-не-не-не, не ідзі туды. Так, гульня, як у цябе... Я не ведаю, як у гульне. Я забыўся. Кнопку. Так. Так. Ой. Так, я бы выклікаў дрон, цудоўна. А як мне менюшку свою выклікаць? Так, гэта не то. Z, X. Гэта переключыць зброю. А дзе менюшка? Гульня. Alt, Ctrl, Shift. Яна ўвесь час, гэта была Shift.
Добра, атрымліваецца, вось я магу абіраць атакі маіх сяброў і свае. Добра, пакуль пакінем. Гэта мяне і цікавіла. Зброю зменім. Ару законны? Ну, ён законны, але хістаючыся. То бок ён быў законны ў першай частцы. І ў гэтым узнік канфлікт, і ён хутчэй перайшоў у хаота. Ну, скажем так. Вось, калі ўжо так сашыць. Праблема гэтай сістэмы, ну, законны там, альбо які, ён хутчэй пра пэўныя ўчынкі, але не поўнасцю абмяжоўваюць персонажа. І таму шмат такіх персонажаў нельга патлумачыць у асабістасці, калі яны, скажем так, змяняюць свае меркаванні. Ось, Гарусу вельмі не падабалася. Chaotic Good. Ну, ён Chaotic Good, так. У першай частцы просто ён яшчэ ад законнага ў яго ўсё яшчэ засталося. Ну, трошкі. У гэтай частцы дык увогуле без варыянтаў. Пры гэтым я не ўпэўнены зараз. Мне падаецца, ён Chaotic Neutral ужо. Калі ўжо казаць пра гэтую частку. Так, мапа ў мяне ёсць альбо няма? Не, у мяне няма мапы мясцовасці. Так, тады мне патрэбна карыстацца радарам і проста ісці па радару. Ось тым напрамку. Якія падзеі навокал? Мы ў раёне, які увогуле захоплены хваробай. Мы спрабуем знайсці... Ой, што ж такое? А як цябе адчыняць? F? Не? Ага. На Space. Я тут быў ужо? Можа быў ужо. Блин, я абышоў усё, я літаральна вярнуўся там, дзе быў. Так. Так, дакладна, я заблутаўся. Вячеславіч, вітаю цябе, вітаю. З днём роднай мовы. У вас усіх з днём роднай мовы. Што у нас кожны дзень роднай мовы, таму я думаю, у нас усё ў парадку. Так, дзе у нас вось сюды? Прыкладна трэба ісці. Дык вось, мы ў гэтым раёне шукаем лекара, які тут ёсць, і яго нам трэба сабе набраць у каманду. У самім раёне распаўсюджваецца хвароба, якая не кранае людзей. І таму людзей абвінавачваюць ва ўсіх, ну, у тым, што яны распаўсюдзілі гэтую хваробу. Ахоўнік клінікі. Мне падаецца, мы да клінікі і прыйшлі, так? Окей, добра. Клініка. І вось яна клініка. Вітаю. Давайте-ка... Захавацца я магу? Магу. Давайте захаваемся. Нагадваю, мы зараз злачынец. Мне трэба запомніць гэта. Морден Chaotic Neutral. Некаторыя дзені і меркаванні ў яго, ён увогуле, на мой погляд, Chaotic Evil. Ну, некаторыя дзені. Пры гэтым ён, не ведаю, ён хістаючыся. Ну ладно, Chaotic Neutral хутчэй змешаны. Праблема гэтай сістэмы... У чым праблема сістэмы хаотаў, нейтралаў, законных і ўсё гэта, ўсё добры, злы. Глядзіце, бярем прыклад Робін Гуда. Робін Гуд, ён хто? Ён самы яскравы просто прыклад, але я сваю кропку гледжання выкарыстоўваючы яго даказваю. Ён, відавочна, Chaotic Good, правильно? Ён парушае законы, ён бярэ грошы ад бедных і перадае багатым, правильно? Гэта Робін Гуд. Але ён хаотик толькі з-за таго, што ён не згодны з бягучай улады, якая захоплена кім там, як таго караля клічуць, я не памятаю, хто там брат сапраўднага караля, які і нарабіў шмат чаго. І як толькі сапраўдны кароль вяртаецца, Робін як бы перастае быць хаотикам. Ён раптоўна становіцца lawful. Прынц Джон. Ну вось, і атрымліваецца з-за таго, што прынц Джон мудак, мы атрымліваем Chaotic Good персонажа. І гэта не яго меркаванне, ён парушае законы толькі таму, што ён парушае законы толькі з-за таго, што не згодны з бягучай уладай. І атрымліваецца, ён-то законны. Яго ім рухае справядлівасць. І як толькі вяртаецца сапраўдны кароль, ён становіцца раптоўна lawful. Пры гэтым ён унутры як персонаж не змяняецца. І ведаеце, атрымліваецца, што гэтая сістэма не працуе, калі гаворка ідзе пра абставіны. У яе ёсць праблема. Ну, у яе шмат праблемаў. Ось, таму я звычайна яе пазбегаю. Ну, звычайна. Просто весела час ад часу наконт яе размаўляць. Грім Фанданга атрымлівае 100. Так, медычная станцыя. Крэдыткі мы там забралі.
Гэтыя істоты, турыянцы, я тут пакуль бачу, тут розныя ўвогуле сабраліся. Яны тут з большасці усе істоты хворыя, людзей тут не бачна, таму што на людзей не распаўсюджваецца. А ён зрабіў наш, скажем так, таго, каго мы набіраем, ён зрабіў прытулак для тых, хто захварэў. Ён спрабуе лекаваць іх і пры гэтым адбіваецца ад усіх двух групоўк, якія тут ёсць. Вітаю, Мармоль. Вітаю, Яска гаспадар. Так, самае важнае, мы злодзей, так, у гэты раз. Таму нам патрэбна абраць, а я магу сабе знешні выгляд зараз? Ну, калі я змагу выгляд змяніць сабе? Гульня, гэта важна. Мы ўжо не герой, нам патрэбна нешта больш падыходзячае злодзею. Так, я заўсёды ўспрымала гэта як тое, што законны той, для каго больш значна літара закону, а не сутнасць. Так, і таму законны добры, гэта вельмі канфліктная, адна з самых канфліктных увогуле, як бы, вось гэтых падзелаў у гэтай сістэме, гэта законна добры. Таму што часта, калі ты вельмі хутка становішся, ты павінен быць у супольнасці, у якой твае дзеянне і бачанне добра, яны поўнасцю супадаюць з наваколлем. І толькі тады гэта магчыма. Інакш ты вывальваешся альбо у проста добрага, альбо у законнага. А хвосцік дзейнічае згодзячы з унутранага меркавання. Я бы увогуле гэтую сістэму, я бы браў яе вельмі, так, ну, не вельмі за ёй сачыў. Мне падабаецца, адзін данжн-майстер зрабіў сваю мадыфікацыю на гэтую сістэму, і тады раптоўна уся сістэма як бы ператвараецца ў трошкі іншы сэнс набывае. Ёсць добры і злы, і ёсць законны і добры, гэта не пра законны і хаотик, гэта не пра законы людзей. Ой, не пра законы пэўнага супольства, так? Гэта пра чалавецтва і прыроду. Хаатычныя яны да прыроды ставяцца. Законныя гэта той парадак, які ствараюць людзі. То бок дарога гэта, ну, абсалютны хаот не прызнае дарог, скажем так, літаральна. Ну, гарады, людзі, усе структуры, якія яны будуюць, гэта неправільна. Хаос гэта прырода. Вось, ну, па тыпу, вось такой логікі. І калі так на гэты бок лад пачаць глядзець, то шмат чаго становіцца, яно больш спакойна размяшчаецца. Калі ты больш ставішся да чалавецтва і, ну, там, не чалавецтва, а ўвогуле, там, дзяржаў і гэтак далей, любых структур, то вы больш законны. Калі вы не гатовы да гэтага ставіцеся і больш да прыродных парадкаў, па тыпу моцны галоўны, ну, альбо, ну, вы пры гэтым можаце быць добрым, вось, то вы хаот. Хвосцік дзейнічае сходзячы з хвосцік. Я зразумеў, я рэальна падумаў пра хвост, які, ну, хістае і карацей накіроўвае ў іншы блок. Пра іншае падумаў. Так, у нас даследчы новы праект, і вось ён Мордзін, зараз з ім будзе размова. Яго нам і патрэбна наняць, толькі перад гэтым я пакраду яго ўсё, што ў яго ў хаце ёсць. І дагэтуль мы вызвалялі ўсё, што ў іх у хатах ёсць. Зараз мы гэта захопліваем. Разумееце? Вялікая розніца. Во, яшчэ ёсць. Не той, каб я не прызнавала дарогі, проста ў мяне геаграфічны кретынізм. Ну, гэта ты нейтрал тады. Так. Professor Morden Solus? Вітаю, Морден. Зноў, яны кажуць, і ў мяне магчымасці на паузу паставіць, таму я буду глядзець і калі што вам тлумачыць сэнс. Ён казаў, і мы яго перапынілі, гэта учынак злачынца. Што цікава, ён вельмі хутка кажа, ён вельмі паскораны карці персанаж такі, і вельмі складана сканцэнтравацца яму. Ну, як, ён заўсёды сканцэнтраваны, але ён сам сабой размаўляе ў асноўным, таму што не можа дачакацца адказаў ад іншых. Вось. І мы яго рамансім? Так, мы яго рамансім. Мы рамансім усіх, каго можна. Так, ён пытае, ён шмат пра што кажа, усё гэта ў асноўным ён спрабуе зразумець, хто мы, калі коротка, хто мы такія і што мы тут робім. Вось яго пытанне. З усіх 10 сказу, што ён сказаў. Так, хто мяне даслаў? Секретная арганізацыя.
It's a covert and privately funded human group. Related to plague. Doesn't affect humans. Human-centric interest. Few human groups would know me. Equipment suggests military origin. Not Alliance standard. Spectres. Not human. Terra firma, too unstable. Only one option. Cerberus sent you. Unexpected. Ён сам ацаніў полностью. Мы ему сказали только про секретную организацию, и он полностью выключил все магчымыя варианты и сам вызначил, что мы з Цербера. Так. Это вельми важно. Это вельми Cerberus might важно. not have the best reputation, but we need your help. Why request Salarian aid? На здзіўленне ён не пытае не робіць тысячу пытанняў і высноў. Яго цікавіць, навошта яму нам патрэбна дапамога саларыянца. Шчыра, так, давайте глобальны сюжэт трошкі. Для тых, хто прапусціў папярэдні стрым і трошкі не паспявае, падзеі. Наш герой, першую частку мы зараз пакуль полностью выкидываем, я пра яе расказваць не буду. Бягучыя падзеі. Знікаюць калоніі, калоніі трэба ратаваць. Мы вызначылі, што на калоніі нападаюць невядомыя, як яны, калектары, па-мойму, як іх так называюць. Карацей, дзіўная раса, якая амаль ні з кім не кантактуе. Вось, і яны могуць быць праблемы. У нас ёсць гэта міні-сюжэт, скажем так, ну, як важны сюжэт, але не галоўная праблема ўсёй серыі. Мы спрабуем якраз таки разабрацца з гэтымі калектарамі. Калектары, мы самі іх вызначылі, мы збіраем зараз каманду, нам патрэбна будзе змагацца з імі. Але у нас не хапае людзей. Старых людзей у каманду мы набраць пакуль не можам. І адзін з тых, каго нам прапанаваў Церберус, то бок кампанія, на якую мы зараз працуем, калі шчыра, вось, яны прапанавалі наняць вось гэтага саларыянца. Вось, спрабуем яго упэўніць у тым, што гэта патрэбна. Злосна адабраць уладу у мясцовага гэтага. Забыўся. Я сам забыўся, якаго брокера гэтага клічуць. Это галоўнаму Церберы. Паспрабуем. Добра. Добрага ранку. Вітаю, Рыёна. Усіх з днём роднай мовы. Так, так. Сённяшняга дня на стрымах краду жарт Тодзі. Сённяшняга дня я пачынаю стрыміць толькі па-беларуску. Так, добра. Мы шукаем калектараў. I'm on a mission to shut down the collectors, and I need your help. У мяне зараз жонка пайшла працаваць і катусь трошкі сумуе. Дайце мне момент. Already have a cure. Need to distribute it at Environmental Control Center. Vorcha guarding it. Need to kill them. Блин, я пропустил яго фразы. Дайте мне момент, я пайду эмацыйна Люцыка падтрымаю, бо ён нешта засумаваў. Жонка пайшла працаваць, а ён тут трошки засумаваў. Зараз буду. Так, я признаўся на папярэднім стрыме, можа. Я тады прызнаўся, што магучым. Я вяртаюся, Люцык, падаецца, трошкі гэта, настрой яму падняў. Вось, магчыма, дапаможа, магчыма, не, паглядзім. Вось, так. Добра, працягваем. Зараз я пераключу. Ёсць. Трэба спыніць, Мордзін патрабуе, каб мы спынілі чуму гэту, якая распаўсюджваецца, у яго ўжо ёсць лекі на гэта, але трэба распаўсюдзіць па ўсёй тэрыторыі.
Так, я признаўся на папярэднім стрыме. Думаю, што ўжо час, бо калі яно было дзесьці ў сярэдзіне, яно было трошкі, ну, такое, я бы сказаў, і пра гэта бы, ну, я ждаў гэта бліжэй ўжо, калі ўжо плюс-мінус гатова, і яшчэ з Мармолем гэта перад гэтым плюс-мінус абмеркаваць. Вось, зараз, я думаю, можна спакойна казаць. Пераклад «Самурая Чамплу», ён скончаны ўжо на 80%, можа нават трошкі больш. Застаецца апошнія эпізоды, дзесьці яшчэ прапушчаныя рэплікі ёсць знаходзяцца, але ў асноўным, ну, збольшага. Мармоль можа распавесці больш. Вось. Я ў гэтую суботу паспрабую дазапісаць увогуле ўсе свае апошнія рэплікі, апошнія серыі. Вось, і на гэтым мая частка там скончыцца, далей Мармолю ўсё будзе яшчэ што засталося звадзіць. У праекце удзельнічае шмат людзей адразу, там будзе шматгалосая агучка. Вельмі рэкамендую серыял. Па скріншотах вы яго не ацэніце. Ён насамрэч не зусім пра самураяў. Ён дзіўны, ведаеце? Ён такі, ён пра сучаснасць і не. Усё адразу, там даволі прыкалдэсна. Ось. Калі працавала выдалена, катошкам трэба ламацца ў дзверы падчас маіх размоваў. Ну, гэта, я думаю, складана. Тут увогуле, я не ведаю, ён плюс-мінус яны прызвычайныя, што, ну, хтосьці выходзіць, там, ну, адсутнічае некаторы час. Яны не прызвычайныя, што ў нас дваіх няма, вось гэта ім складана, таму што, звычайна, хоць адзін чалавек ёсць. Але тут ён нешта засумаваў, зараз я яго патрымаў, зараз яны сястрычкай гуляюцца, так што, ў прынцыпе, яму зараз ёсць чым заняцца. Так. Ворча ахоўвае кантрольны цэнтр, і нам трэба іх забіць. Так, мы... Я об этом паклапачуся. Мы іх усіх заб'ем. Vorcha have shut down environmental systems. І Ворча отрубила і гэта. Спрабую усіх забіць. Here, take plague cure. Also, bonus in good faith, weapon from dead Blue Sun's mercs may come in handy against Vorcha. One more thing, Daniel, one of my assistants, went into Vorcha territory looking for victims. Hasn't come back. Окей. Перамагчы Ворча, выратаваць асістэнта, калі знойдзем, і яшчэ зброю даў нам. Ён, хутчэй за ўсё, The помер. doctor doesn't have much chance against a Vorcha horde. You shouldn't have sent him. Stubborn. Told him not to go. Odds of survival low. But he's smart, careful, bright future. I hope. Я сустрэў хворага батарыянца. I found a Batarian plague victim near the entrance to the neighborhood. Can you send someone to help him? Risky. Blue Sun's Vorcha still battling district. Это хутчэй за ўсё можа за героя залічыць зараз гэты дзень, я, блин, не падумаў. Там батарыянец хворы, і я яму дапамог яшчэ, калі быў героем. Вось, а зараз мы злачынніцы, таму трэба ўсё рабіць наадварот. Давайте яшчэ паспытаем яго. Атакі на клініку, мы ўжо ведаем пра асістэнта, не вельмі цікава, пра Ворчу. Нагадай мне, што такое. Cowardly, opportunistic scavengers. Not tactical or aggressive. Scale of attack unusual for them. Suspect Vorcha working for collectors. Distributing... Ворча, узгадаў, гэта хутчэй за ўсё гэта істоты, на якіх таксама не працуе, на іх не працуе. Ёсць дзве расы, на якіх не працуе гэтая чума. Людзі і, па-мойму, вось гэтая Ворча. Магу зараз блытаць іх з кімсьці яшчэ. Вось, і хутчэй за ўсё яны таксама працуюць на калектараў. Калі яны працуюць на калектараў, яны нашы ворагі. Чума, што ты ведаеш What пра can you яе? tell me about this plague? Advanced design. Suspected collectors before you mentioned them. Purpose seems experimental. Destroys respiratory systems with harmful genetic mutations. Makes sense to avoid humans. Unnecessary to force mutation on human genetic structure for sake of variance. Ён кажа, што не мае сэнсу адаптаваць гэтую чуму на людзей. Але, бачыце, ёсць цікавае супадзенне. Калектары чамусьці нападаюць толькі на калоніі людзей, і ў гэтай чумы чамусьці ёсць адзіны момант, што яна робіць, гэта не кранае людзей. У выніку атрымліваецца такая сітуацыя, што калектары быццам бы спрабуюць пазбавіць ад усіх, акрамя людзей. Ім чамусьці патрэбны гэтыя людзі. Вось. Мае сэнс пазбегаць людзей, непатрэбныя мутацыі дадатковыя на чалавечай генетычнай структуры. Чаму гэта мае сэнс? Unnecessary mutations. What are you talking about? Possible goal of virus. Testing viable mutation levels in various species. Horrific, but feasible for collectors. Humans known to have diverse genetic background, wider range than other sapient races. Makes sense as control group. Ага, людзі, ён робіць такую выснову, што, магчыма, людзі проста кантрольная група для праверкі віруса.
То бок яны, па-першае, людзей складаней заразіць гэтым, ну то бок канкрэтна гэтым вірусам, бо ў нас там нешта генетычны больш пашыраны дыяпазон. Вось, ну з больш шырокага дыяпазону мы неяк не ведаю, што мы зрабілі. Вось. І diverse genetic background. У нас гэта самае. Карацей, задні фон у нас вельмі добры на працоўным стале, вельмі шырокі, і таму у нас не працуе гэтая чума. Вось. І яны бы, магчыма, жадалі прытрымаць як кантрольную групу, але я думаю, што не так. Я думаю, ён памыляецца. Let's head for the environmental plant. Ідзем ратаваць. Дадатковая зброя. Carnifex Hand Cannon, чтобы гэта не было. Чаму без перакладу гуляю? На якога пераклада? На беларускую? Толькі не кажы мне, што ёсць на беларускую. І я такую памылку зрабіў. Я просто звычайна не шукаю спецыяльна. Так, мы трошкі пунктаў... Мы трошкі зарабілі пунктаў гэтага самага героя, але значна больш злодзея, так што мы на правільным шляху. Так, я магу зараз абраць гэтую новую? Carnifex Hand Cannon. Цяжкі пісталет. Давайте вось так. Hand Cannon. Ну, давайте паспрабуем яго. Дрэнна працуе супраць шчытоў і біятычных бар'ераў. Не, просто, ну, я не ведаю, пра які пераклад. Адзін чалавек зрабіў пераклад другой часткі. А яна будзе... Ну, я не ведаю. Я шчыра... Па-першае, я толькі зараз даведаўся пра існаванне, і я даволі часта я не шукаю пераклады, і гэта, можа, моя памылка. Я просто прызвычаюся гуляць на ангельскай, ва ўсё, літаральна. І я нават у пэўны момант нават не здумаюся шукаць пераклад. Вось. Я калі шмат чытаць, вось тады мяне можа цікавіць, ці ёсць беларускі пераклад, бо з беларускім перакладам на стрыме чытаць менш патрэбна, і гэта значна зручней. Было бы цудоўна. Я пашукаю наступны раз. Адзінае, што ёсць такая штука. Гэта Legendary Edition. І Legendary Edition можа на яго пераклады не быць. Ну вось, такое таксама магчыма. Ён 20-го года, па-мойму, Legendary Edition, калі не памыляюся. Так, а ў чым розніца? Ну яны абодва такія сабе супраць шчытоў біятычных шчытоў, таму... Спасылкі дасылаць, па-мойму, я адключаю... Ну, карацей, па-мойму, зараз можна. Я магу памыляцца, але, па-мойму, зараз можна. Паспрабуй. Яно за гэта не забаніць, гэта дакладна. Яно проста іх выдаліць, калі што. Так. А што мне, куды мне выходзіць? Ну, окей, я згодны на місію, а куды я... Вось сюды я павінен ісці. Ты хто? Добра, ахоўніца. Так, я памятаю гэтую... Так, мне скидывалі гэтую... Ну... Калі што, спасылачка чыстая, можа, для тых, хто сумняваецца, гэта спасылка на... Чалавек робіць у... Гэта самае спіс таго, што ёй перакладна на беларускую, там яшчэ вокладкі ёсць, розныя аркушы, можаце праглядзець. Так, добра. Я памятаю пра гэтую, але зноў жа, я такі лянотны, я не ведаю, мне не прыходзіць у галаву. Так, вялізны спіс лакалізацыі з спасылкамі, вельмі карысны спіс. Я толькі забываюся ім карыстацца, гэта ўжо моя праблема. Я гэтым вінаваты, выбачаюся. Так, shift. Па-першае, якія абставіны? Вось гэта мне тактычна прагляд, мне самай першай часткі вельмі спадабаўся, таму што мы як бы гуляем у экшн, але ў той жа момант мы можам прымаць тактычнае рашэнне. На гэтай нашай складанасці гэтай неабходнасці ў гэтым няма, але мы можам, напрыклад, узяць і расставіць, хто дзе будзе хавацца, напрыклад, вось так. Вось такія пазіцыі, і давайце дрона адправім туды. Оп. І зноў жа на паузу. Круто, так? То бок у нас як бы тактычная пауза, і можна прыняць рашэнне. Але ў другой частцы гульня ператварылася ў большы экшн, чым была ў першай. То бок яна менш адчуваецца гэтым самым.
Значна меньше у сваім выглядзе менш тактыкі, больш просто пастраляць. Таму што, напрыклад, вось зараз я цэлюся, і як я траплю, так і залежыць, а не параметры майго персанажа не ўплываюць на гэта. То бок, ну, я просто трапляю. Ці можам мы ворагаў кінца маланкай пагуляць? На жаль, мы не тыя чароўнікі. На жаль, не. Так, усе за мной. Хто-небудзь сюды? І яшчэ адзін сюды. Давай. Есть. Что у нас есть? Все? А, блин, яшчэ хтосьці. Ладно. Оп. Амаль позбавіліся. Ну, куди ти побіг? Хоть сюди. Усё, готово. Да что там? Усё вороги вылазить. По-моему, еще не скончится. Вы там бясконцы или альбо что? У вас там спаун? Ну, Шепард. Дякую. Есть. Эх, одна экшен РПГ, мне не хапае покрокового. Я скажу, что так. Ну, я покроковое люблю. Я и экшены так-то люблю. Просто от экшенов я стомился в певний момент. Я занадто до халеры свой час их нагулялся, и редкий выпадок, коли мне было нормально, это Ведьмар 3. Потому что на вот Ведьмар 3 я такие, може мне не треба яно увогуле. Ось, потім визначилося, що треба. Коли добра історія, я готовий навіть в екшен тиркатися. Так. Ага, а до такого я не дотягнуся. Хтось із вас, давайте, подойдите ось туди. Ну, в сенсі ви engaging target, ви ні халер не робите. Хлопці, ви чого ви відпочиваєте? Кто-нибудь встаньте. Так. Есть раз, а есть два. Той хлопець. Оп. Готово. Ось з великих прикурших РПГ зараз одне екшен. Я могу, але нема кайфу, як від покрокового. Угу. З покроковим, з любою увогуле покроковою реччю, яка справа, мені подобається, я нагуляўся ў рэакцыю, так, і мне час часу хочацца, каб не я, скажем так, прыняў я прыняў толькі агульнае рашэнне, мне хочацца часа часу, а герой па сваіх здольнасцях гэта зрабіў. Ведаеце? То бок, атрымліваецца, я больш тады адчуваю ад гэтага РПГ у гэтым сэнсе, то бок, я ведаю, што дзеянне, якое я абраў, залежыць не толькі ад мяне, а ад таго, якім з'яўляецца гэты персанаж. Тады я адчуваю розніцу. Ось. А так атрымліваецца, што у другой частцы, ну, напрыклад, Mass Effect, у першай такога не, ну, было, але не настолькі. У першай частцы, напрыклад, ваша трапнасць змянялася ў залежнасці ад параметраў, у таго, які клас вы гуляеце, ну, карацей, шмат ад чаго, так? Вось, яна змянялася, і вы як бы стралялі, то бок, ну, як я зараз, экшен, так? Але ў той жа момант вы маглі, калі вы не салдат, напрыклад, і карыстаецеся збройнікай, вы амаль ні ва што не трапіце, вы будзеце як прыдурок просто мазаць па ўсім. Ось, ну, гульня праходимая, але просто, што вы будете не настолькі, ну, трошки на свае здольнасці больш глядзець. У другой частцы, вось куды я нацэліўся, туды я і трапіў. Ну, усё, я як бы, это залежыць ад параметраў зброі, а не маіх ну, і ад маіх здольнасцяў, скажем так, а не ад самого Шепарда, якім я гуляю. То бок, атрымліваецца, я інжынер, але ў гэты момант я як бы і, як вы бачыце, я здольнасцямі інжынера амаль не карыстаюся. Вось такі я, блин, інжынер, просто пісталетамі забіваюся. Я разумею, што гэта яшчэ і абмежаванне гэтага самага складанасць 10 сярэдняя, вось, і таму, можа, яна не патрабуе такога вось уважлівага. Але у першым Mass Effect нават на сярэдняй складанасці гэта ўжо патрэбна было рабіць. Адыгрываць ачмаранага лучніка і фігу трапляць, або касы па жыцці. Так. Ёсць такі момант. Момант невядомасці, скажем так. Таму можа ДНД і заходзіць зараз вельмі моцна.
Так, мы зараз узламваем. Вось гэты ўзломы мне падабаюцца. Ну вось як яны зробленыя. Такая не самая сумная меню-гульня, просто на уважлівасць. Так, вось гэта яшчэ блок. Ой. Стрэліў у аўтамат яшчэ, каб упомніцца, што ён усе грошы аддаў. Ну мы же злодзеі, мы такія, пагражаем просто аўтаматам нават. Дарэчы, злодзей, я-то не магу змяніць сабе знешні выгляд зараз, пакуль, можа, місію ўсё не прайду. Таму буду бегаць вось такі злодзеем. Так. У мяне няма ідэі, як ён у нас будзе злодзеем выглядаць. Я так-то і на героя выпадкова просто браў. Гляджу, ружовы шэпард, я такі ачмурэна. Так, не тэрмінал. Лёгка. Ну, блин, мне трэба націснуць. Так, націснулі гэта. Дзе нашы радкі яшчэ ёсць такія падобныя? Што я раблю? Я шукаю... Мне злева зверху паказваецца прыклад таго, што я павінен рабіць, а сярод усіх блокаў я павінен набраць тыя, якія мне... якія супадаюць з тым, што я бачу. Это вельмі злосны ружовы, такі агрэсіўны, таксічна ружовы. Пачакайце-ка, я ж узламаў тэрмінал. І што? Я думаю, ён дзверы адчыніць. Навошта я, блин, я грошы толькі атрымаў за гэта. Што за халера? Я чую сирену. Там нешта адбываецца. Так, дзверы злева, дзверы справа. Нам па мапе паказвае туды. Нам патрэбна ў тым напрамку. І бачу на мапе справа знізу. Вам мапу амаль не бачна. Там ёсць две групоўкі, справа і злева. Давайте левую зачыстим першую. I'm telling you the truth. I work for Morden at the clinic. I came here to help you. We know you're I was spreading just a the plague stunt. virus. We saw the vials in your bag. No, those vials contain the cure. Please, you have to believe me. Maybe we should cut off your fingers. That should loosen your... Look out! Don't move. One more step and we kill your friend. Ага. Заб'єте мені Люцик трошки. Зараз уже Люцик кліче сестричку, і сестричка не реагує. Злодзей. Ён такі, не рухайся, гэта асістэнт, які быў у лекара. Ён пайшоў на гэтую тэрыторыю, каб распаўсюдзіць лекі, але яго схапілі мясцовыя. Вось, там сіняе сонце, хутчэй за ўсё, блакітнае сонце. Гэта групоўка бандыты, карацей. Вось, яны яго схапілі, таму што лічаць, што ён распаўсюджвае гэту самую хваробу наадварот. Вось. І мы такія, паспрабуй, заб'еш яго, і ты памрэш наступным. Pull that trigger and you're breathing through a new hole in your head. Let him go when you walk away. Пагражальныя ружовенькі такія. God. You must think Batarians are stupid. What's to stop you from killing us if we let him go? Let him live, I let you leave. Kill him, I do the same to you. Let him go. Напужалі їх, добре. You got what you wanted, human. Are we free to go? Ні, я не можу вам вірити. How do I know you won't shoot me in the back as soon as I turn around? Like I thought. Kill them all. Oh my God. You murdered them. In cold blood. Ну, мужик, ви бач, на то і проголосували. Просачи за своїм язиком, If you мужик. want to end up like those Batarians, just keep on talking. Or be smart, turn around, and get back to Morden's clinic. This is wrong. О. Morden hears about this. Так, 40 досвіду, кольки? 5 пунктів ренегада. Добре. Ну і подійде, ну і ладно. Ну і все, і похрен. Мы не только обшмат насамрэч пунктаў атрымалі. Я думал, атрымаем больше. Ой. Блин, не то натиснул дрона, запустил. Hostiles! On target! Есть? Не есть. Добре. А чому? У сенсі, яны перелезли, а я что? Мне дверима користайся. Ну ладно, там можна перескокувати, все ж. Так, у нас патронов хапає. У принципі, йдемо далі. Нічого такого тут я не бачу. Ідемо далі глибей. Нам потрібні ліки.
Я бачу зверху. Оп, ракета. Мимо пролетела. Никуда не спешалася. О, не. Ау. Усё? Не халер собі. Я трапну. А йома, яшчэ. Now let's finish you off. Яшчэ ёсць. Калі Incoming. не выбухнула? Добра, выбухнула. Мне дапамаглі. I've got him. А с кем вы там змагаетесь это? Подкажите мне, пожалуйста. А, там унизе хтось є. Кадалска, ты перешкаджаешь. Можешь стать там? Moving to point. А ё-моё. У меня есть дольность некая там корыстная. Подпалить вось такого хлопца. На тебе. Подпалили яго. Треба часцей гэтым карыстацца. Дарэчы, я думаю, я за гэты тыдзень амаль нічога не зрабіў па перакладзе. Вось, і калі буду ім займацца, то буду займацца хутчэй за ўсё ў выходнае. Я ўжо сёння бы, можа, адпачыў проста. Вось. Я пакуль яшчэ ўвогуле не ўпэўнены, калі мне так усунуць у свой расклад зараз бягучы працу над перакладам, калі шчыра, таму што атрымліваецца неяк я працую як бы і столькі ж ужо трошкі ўсё усталявалася, скажем так, за тыдзень. Як мінімум учора быў поўны дзень, а не 9, 10, 11 гадзін працы, таму у прынцыпе нармальна я 8 гадзін папрацаваў, але сіл ужо ў 8, у 9 вечара нешта працаваць, ну, рабіць пераклад не тое, каб ёсць. Там, можа быць, я буду займацца такому асноўным выходным, калі буду займацца. Вось. Там ёсць даволі ўжо набралося зменаў на паўнавартасную новую версію. Таму варта, можа быць, выкласць новую версію, а не затрымліваць яе, бо ўсё ж такі выпраўленне ёсць управленне, ўжо лепей будзе. Блин, іх там усё яшчэ шмат. Я магу туды дрона вам заслаць, а? А дзе дрон? Куды ён? Калі ён ёсць, то дзе ён? Я ствараю дрона, але быццам бы яго няма. На табе. На табе дрона. Добрага табе там адпачынку. Вось. Так што з перакладам займуся ў выходныя. Можа быць, збяру новую версію. Новую версію збіраць не складана, таму што у асноўным пераклады тэкста якраз таки запакоўваць прасцей за ўсё. Там гэта не шрифтамі калупацца. Вось. Я даўжэй, калі шчыра, запакоўваю, закідваю на Nexus Mods. Таму што там патрэбна набраць, ну, напісаць спіс зменаў, вось гэта ўсё, ну, карацей, падбіраць інфармацыю наконт таго, што я выкладваю. Вось, нават гэта даўжэй атрымліваецца. О, у мяне ёсць гэты гранатамёт, так? Альбо што? Чаму я не магу яго абраць? Не біраецца. Ёсць? У прынцыпе. Што нам паказвае мапа? Прыкладна ў тым напрамку ісці. Добра, ідзем. Тут няма нічога, што я прапусціў. Зноў жа, другі Mass Effect даволі часта, калі ў першым гэта і было, то арэны неяк адрозніваліся адна ад адной. Вельмі адрозніваліся візуальна. Нават возьму, прыклад, першы Mass Effect і першую же планету, так? Першая планета мела на сабе бойку у проста сярод там камянёў, лугоў і гэтак далей. Бойку на раскопках, дзе вяліся, бойку на, ну, сярод месца жытла каланістаў, бойку на караблі і сярод гэтых самых там, дзе маяк вы шукаеце. Вось, ну так, яно там больш высокатэхналагічнае, карацей, такое месца. Вось, і некалькі падзей. Тут мы прайшлі две лакацыі, мы наведалі 3 лакацыі, ну, як бы 2 планеты і 3 крупныя лакацыі. Усе яны выглядаюць, ну, як вось мы зайшлі на гэтую лакацыю, яна так выглядае уся прыкладна аднолькава у адной палітры і, ну, в прынцыпе, адно і тое ж. Вось, пачуванне гэта літаральна я бойку вяду ў адных і тых жа самых калідорах, у адных і тых жа месцах з аднымі тымі ж асамі. А ё-маё, выбеглі. Вось, з аднымі і тымі ж асамі. Што не ў вялікі плюс гульні, я скажу. У асабісці, вось гэтая каляровая палітра, якая мяне шчыра, калі там у 2011 выйшла Mass Effect, вось яна страдала вось гэтай каляровай палітрай таксама. Гэта была ўжо 100-я гульня, якая мела гэтую палітру.
часткова, можа, праблема мая з гэтай гульнёй. Не толькі яна мне не падабаецца, просто мне падаецца, некалькі рэчаў для мяне сышлося на гэтай гульне так, што мне было складана яе прайсці тады, і зараз, ну, значна пазней я магу як мінімум зразумець, у чым праблема. Першай часткі 5 галоўных місій, двух толькі асноўных місій 27. Вядома, што яны будуць паўтарацца. Вядома, я як бы... Яно несправядліва, я згодны. Але, ведаеш, адчуванне не забіць. Ну, гэта я кажу выключна пра эмоцыі, а эмоцыі логікі не пад... Ну, з логікай не ладзяць. Ну, вось такая праблема. Я ні ў якім выпадку не спрабую прынізіць гульню. Я кажу пра свае эмоцыі, а тут уж, ну, я іх ніяк не выпраўлю. You don't come here. We shut down machines, break fans. Ой, прикажу, ну а? Everyone choke and die. Then collectors make us strong. Ну, нагадую, мы сёння за злачынца. Таму... Усё. I've had enough of this. Collectors want plague. Яны жадаюць, мы калектары. Turn on machines. Put cure. Яны трошки смешны ў гэтым сэнсе, што яны такі, мы такі злобныя, паглядзі на мяне, я злобны. Добра, разбіраемся з імі, не даем ім запускаць гэтую зламаць усю сістэму жыццезабеспячэння. Разбіраемся з імі. О, твар прилетела. Доктар? Іншы доктар. Лекар, які быў у клініцы. Гэта Модрин? No? I've scanned the room. The central control system is in an alcove within the center of the back wall. You can inject the cure and reinitialize the systems there. Мы жа злодзей, так? Давайте захаваемся. Тут жа складаная штука. Мы зараз павінны будзем запусціць гэтую лек сюды, але ж мы злодзей, мы павінны лек не запускаць. Правильно? У нас будзе такі выбар альбо не будзе? Яно як бы ўсё проста было, калі б мы былі добрымі. Ну гэта абавязкова нам. Ну, то бок гэта частка місіі, нічога я за гэтым не зраблю. Гэта не выбар, карацей. I have located the fan controls. There are two. Ну? On either side of the room. Спыніце, мужик. На тебе застрэліць патрэбна. One less. Good shot. Можна мне патронаў, калі ласка? Enemy down. Мне падаецца, яна з ім разабралась, так? Ну, будзем лічыць, што разабралась. Нам трэба ўключыць вентылятары. Калі не будзе фігня, не адыгрыш. Ну, няма выбару. Канкрэтна гэта частка сюжэта, яна абавязкова. Я павінен выратаваць гэтую частку станцыі. Немагчыма быць чыстым злом, толькі макіавелістам. Так, у прынцыпе, мне падаецца, нешта падобнае было і ў першы час. То бок, ну, нічого, мы як бы ўсё роўна героі, просто, ну, ведаеце, можна быць героем, які добры, а можа быць героем, які мудак, а не нешта робіць. Ось такая прыклад, больш такі прыкладны расклад. Гэта, ў прынцыпе, я скажу, мне падаецца увесь Mass Effect такі, але зноў жа, я прайшоў некалькі разоў першую частку з усімі дапаўненнямі, там одно дапаўненне, калі памятаю, DLC было, можа два. І ўсё, я як бы, мне спадабалася першая частка, другую частку я прыкладна 10, вось тут я і дропнуў, калі што. Я памятаю гэтыя самыя рухавікі, я памятаю адзінае Гаруса, я памятаю, то бок я зрабіў хутчэй за ўсё Гаруса, я, па-мойму, сустрэўся з дзяўчынай, не памятаю, Лярай Соні, па-мойму. І рухавікі гэтыя, да іх дабраўся, 10 тут я дропнуў. Уключыць вентылятары з іншага боку. Халтура. Ну, я скажу, что не чистая такая ТРПГ. Ну уже, я не ведаю, мне складана, напрыклад, за злодзея гуляць, таму для мяне гэта невялікая праблема. Ну, шчыра. Мне час часу шкада, што я злыя ўчынкі, ну, як бы, скажем так, некаторыя гульні, вось асабісты ў перыяд 11-го года, там, плюс-мінус 3 гады яшчэ наперад назад, у іх была такая халера, што час ад часу вы думалі, што вы робіце адну рэч, альбо вы былі, вам вельмі не падабаецца нейкі персанаж, і вы такія, я не жадаю яго забіць, але я з ім не згодны. Я жадаю з ім не пагаджацца на ўсім.
і ў мяне не атрымліваецца. Ну, таму што гульня такая, ну, па сюжэту вы павінны ладзіць. Усё. Такі расклад. І вось калі такое было непрыемна. Вось ад гэтага мне было не парадак. Але пры гэтым тое, што тут нельга быць злодзеем, мне шчыра трошкі пофіг. Таму што я зноў жа звычайна за добрых персонажаў гуляю. А, ё-моё! А можна, кадалска, не страляць толькі ракетніцамі, а? Так, мне ж дрон ёсць. Дрон спрацуе на такой дыстанцыі? Не спрацуе. Мне дзіўна сябе паводзіць. Так, трэба падабрацца трошки бліжэй. Я, можа быць, адтуль змагу. Ось, ёсць. Дрон на табе. Разбірайся з гэтым дроном. Вас там яшчэ больш? Давайте вось на гэтага яшчэ прыменім агоньчык. Оп. Так, мне падаецца, дрон там далей ганяе іх. Ау. Цішэй. З такіх прыкладаў... ну тое, што захаванне можна пераносіць, гэта ўвогуле... Мне падаецца, 2 серыі, па-мойму, эксперыментавала з гэтым. Пачакайце-ка, Ведзьмар і вось гэты. Ну, Mass Effect, 2 групныя серыі, якія эксперыментавалі з гэтым. Мне больш прыкладаў нешта ў галаву не ідзе. Можа, хтосьці яшчэ спрабаваў, але я не памятаю. А ё-моё, ты тут адкуль узяўся-то? Калі ты прыбег сюды? Эй! Можете хтосьці з вас туды пайсці? Раз, два. Going now. Хлопцы, я ж не гэты самы, не фронтлайн. Dragon Age? А можна было? Яно рэальна ўплывала на нешта? Бо як я ўзгадаю, там розніца мікра проста. Ну, просто я памятаю, у нейкай з гулін увогуле яны паспрабавалі, але нешта быццам бы гэтага і няма. То бок гэта фішка, як адсутнічае. Па-мойму, гэта быў Dragon Age. Ну, уже я зараз па старай памяці кажу, я магу памыляцца вельмі моцна. Оп, запусцілі яшчэ. Можна да Мардзіна ісці. О, гуля нас адразу тут кінуць. Environmental systems engaged. Airborne viral levels dropping. Patients improving. Vorcha retreating. Well done, Shepard. Thank you. Professor, how can you thank these monsters? They butchered those Batarians in cold blood. Я не зразумела, дзе ў трэцім Ведзьмары мой эльф і чаму там адзін Раше. Я праходзіў праз галіну з Каэтаэлей у другой частцы. Таму я скажу, што ён будзе потым. Ну, калі ў тваім праходжанні, ў другім Ведзьмары, Раше і... Я не памятаю, яны, па-мойму, ці могуць загінуць, ці не могуць загінуць. Я не памятаю, як эльфа клічуць. Карацей, лідара з Каэтаэлей, калі ён не памірае, і Раше там жывы таксама, я не памятаю, калі такое ўвогуле магчымая опцыя, але для мяне таксама быў дысанансам, таму што калі ты пачынаеш трэцяга Ведзьмара, ты атрымліваецца як бы з Раше тусіш, хаця ты як бы амаль ворагамі быў у другой частцы ў маём версіі, пры гэтым я захаванне перанёс. Але калі я сустрэў таго з Каэтаэля, і у нас адносіны былі цудоўныя, то бок яно рэальна падзеі і меркаванне там мне, ну, гэта нават трошкі дапамагло. Просто гэта значна пазней у гульні. Першае БГ можна было ў другую перанесці. Ну ладно. Йорвет, дзякуй. Так, вось Йорвет. Я не памятаю, ён, па-мойму, нават можа загінуць у другой частцы, я магу памыляцца. Просто ў трэцяй частцы ён у мяне быў, і я ведаў, ну, мы з ім як... Я думаў, што мы будзем як старыя братаны там, таму што у нас вельмі добрыя адносіны пад канец другой часткі былі. Але ён неяк эпізадычна, ён там проста з'явіўся, нешта прабіў трошкі і ўсё, там літаральна серыя місій, па-мойму, трэцім Ведзьмары толькі з ім ёсць. Вось. Але мы добрыя сябры, там усё добра. Так. Прафесор, як ты можаш дзякаваць? Ну вось, мы прыйшлі да... Выбачаюся, я так затрындзеўся на размову на РПГ, што я пачатку гэтага дыялогу прапусціў. Мы вярнуліся да лекара, да Мордзіна. Я зараз, каб я не пераблудаў яго імя. Імёны — гэта маё слабае месца, просто мой крыптаніт. Вось. І гэты яго асістэнт кажа яму, што яны ж мудакі поўныя. Вось. Як вы можете, прафесор, як вы можете дзякаваць гэтым монстрам? Яны забілі тых батарыянаў. І я такі, ах ты, гэта самая маленькая задніца, табе не падабаецца яму, што мы яго выратавалі. I risked my life to save you. Hell, I saved this whole damn district.
Неудячная маленькая задница. Shepard's right. Batarians tortured you, would have killed you. Right to kill them. Professor, how can you say that? You're a doctor. You believe in helping people. Lots of ways to help people. Sometimes heal patients, sometimes execute dangerous people. Either way helps. Go check on the patients. Lots of Мордін так іде і нормально. Усё в порядку. Ти розслабся. Час від часу треба дренних людей забивати, щоб допомогти людям. Good kid, bit naive. He'll learn. Letting him take over the clinic. Should be able to handle it now that Vorja are gone. Не забудься на нашу I домову. honored my part of the bargain, Professor. Now Ти you повинен need до to нас do the доєднатися. same. Yes. Unexpected to be working with Cerberus. Many surprises. Just need to finish up here at the clinic. Won't take long. Meet you at your ship. Looking forward to it. Окей, ён скончує застаться, покинуть. We're heading out. See you on the Normandy. Ён пойдзе на наш карабель, гэта наш будзе дадатковы яшчэ персонаж. Так, канец гэтай місіі. Натрымалі розных паляпшэнняў, рознага пазнаходзілі, крэдытаў. Welcome to the Normandy, Professor. It's an honor to have you on board. Yes, very exciting. Cerberus working with aliens. Unexpected. Elusive man branching out, maybe? Not so human-centric. Так. Ён пытаецца наконт унутранай структуры Цербера, і ён здзіўлены, што зараз Цербер пачынае працаваць не толькі з іншапланетянамі, ну, не толькі з людзьмі, а яшчэ і з іншапланетянамі. Так. Розныя адказы. Ты ведаеш пра Elusive Man? You're Ну, very гэта well наша informed. Solarian галоўнага government ў Церберу. well-connected espionage experts had top-level clearance once, retired now. Still, hear things. Informed of name only, no knowledge of man behind it. Anti-alien reputation listed as problematic. Окей. Я нама нічого про яго не ведаю, крім того, што ён не любіць іншапланетян. Добра. Цікава, што ён называе сябе Alien. Ведаеце, ну гэта проста трошкі дзіўна. Ён, ну, з яго пазіцыі як бы дзіўна, калі бы мы прыйшлі такія, ну, ты же чужы на іншы, ты іншапланетянин для іншапланетяніна, правильно? Ён такі, ну, не, в прынцыпе, іншапланетянин просто яшчэ нармальнае слово, так? Яно по типу істота з іншай планеты, так? А Alien гэта літаральна чужы. Вось, гайдзін, карацей. І вось ты такі, ну, вось, цікава, гайдзінаў з гадзінамі дрэнна адной ставіцца. Ну, неяк трошкі дзіўнавата. Я зараз не да гульні прэтэнзія, просто думаю, як бы гэта было бы ў размове, ці нармальна гэта. І мне падаецца, зараз пакрыху з гэтай думкай звыкаюся, такі думаю, магчыма, гайдзінам сябе можна было бы і называць у пэўнай сітуацыі, чаму бы не. Перапрануцца ў злоснае скораное адзенне. Так, паглядзім зараз. Знікаюць чалавечыя The калоніі. collectors have been abducting colonists from the fringes of the terminus systems. No distress signals are sent out. No signs of attack. There's virtually no evidence that anything unusual happened at all, except that every man, woman, and child is gone. Gas, maybe? No, spreads too slow. Airborne virus. Герою можна зрабіць дзеянне, але гэтага мы рабіць не будзем. No, effects not simultaneous. Intriguing, fascinating. No distress calls, no signs of resistance. New technology. Marvelously advanced. But what? Ты думаеш, гэта цудоўна? This isn't a Ён game. тлумачыў We've увогуле, lost thousands of people. думаў God only наконт таго, knows што what the гэта можа collectors быць. are doing to them. Easy, Commander. Dr. Solus is a problem solver. This is how he thinks things through. We collected evidence from one of the missing colonies, Professor. We need you to analyze it and see if you can figure this out. Yes, of course. Analyze the samples. We're going to need a lab. There's a fully equipped lab on the combat deck, Professor Solus. If you Ён find запытаў anything left, сабе please лабараторыю, і place your лабараторыя position. ўжо падрыхтавана. Who's that? Pilot? No. Synthesized voice. Simulated emotional inflections. Could it be? No. Maybe. Have to ask. Is Ён that часта an часу, AI? вось гэты Мордзін, размаўляе літаральна як доктор, хто гэтага забыўся. Ну, адзін з актораў. Ну, адзін з яго варыяцый. Вельмі падобна. Таксама разважае услых і прагаворвае, потым вынікі робіць. У прынцыпе, нават два, мне падаецца, Капальді так звычайна... А не, нават Капальді так робіць. Як, калі задумацца. Вось, калі, карацей, доктор хто? Хто? Професор хто? Вы бачыце, ён професор. Ён, гэты, дакладна, ён професор хто? Так. This ship is equipped with an artificial intelligence. An AI on board. Non-human crew members. Cerberus more desperate than I thought. The collectors have taken tens of thousands of colonists.
We'll do whatever we have to do to find and stop them. Yes, of course. Can't risk being captured like colonists need to identify, neutralize technology, need samples. Which way to the lab? Follow me, Professor. Бенедикта Камбербэтча? Магчыма. Ну, у гэтага самага. Глядзіце, у момант, калі выходзіў Шэрлак серыял, у доктара Хто шоуранерам быў адзін і той жа чалавек. І гэта вельмі заўважна у сэнсе таго, як пабудаваны некаторыя сюжэты, таму што доктар Хто, ну, вельмі разумны іншапланетянін, проста ён трошкі менш мудак у параўнанні з Шэрлакам, ну, як чалавек, так? Вось, ён такі больш эмацыйны, значна больш да людзей бліжэй. І, ну, не ўсе доктары. Доктары вельмі адрозніваюцца адзін ад аднаго, бываюць вельмі розныя варыяцыі. І шоуранер быў адзін. Я не памятаю, як яго клічуць, вы яго імя чулі, калі б оно мне было пад рукою, я бы вам сказаў. Вось, зноў жа, кажу, імёны маё слабае месца, мой крыптаніт. Вось. І гэта заўважна і ў стылі паводзінаў, і вось гэта будаванне некаторых дыялогаў і разважанняў. Вось, яны трошкі вось у гэтым сэнсе пераклікаюцца. Мофат, так, ён. What's this area of the ship? Ой, блин, я з шыі пачаў размаўляць. Не-не-не, мне не цікава. Не цікава, можеш не расказваць. Вельмі цікава. This allows lag-free communication even when you operate off the comm grid. That's all for now. Logging you out, Shepard. Мофат? Там Мофат, так, ён, по-моему, нейкі ролі выконуваў. Ну, і калі пра Шэрлака казаць. Я можа, зноў жа, я прымёны, калі гэта неправда, ну, Мофат гучыць як праўда. На Broken Sword 1 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Ядро. Дрыжыць. Не дрыжы, ядро, ўсё ў парадку будзе. Не дапамагае, ну ладно, я эмацыйную падтрымку ядру зрабіў, я наколькі магу. Так. Рамансім? Не? Блин, трэба перапрануцца. Дайце ко мне момент. Так, перапрануцца. А дзе гэта у нас было? Не тут, не? Гэта зброя. А дзе быў знешні выгляд? Гульня, нагадай мне. Я не памятаю. На прыватным тэрмінале новае паведамленне. Дзякуй. А дзе моя гэтая самая? А, я ўзгадаў. Тут добра, гэта лабараторыя і там можна паляпшэнне рабіць. Давайте, мне падаецца, свае пакоі патрэбна ісці для гэтага. Так, тут правильно? Не, гэта не тое. О! Звычайны выгляд. Нам трэба у гэтым самым. Во, вось гэта просто доктор зло. Просто мы павінны ў ім быць. Далей. Шлем. Ой, які прыгажу. Так, добра, пакуль пакінем святло. А, гэта мы не пераключаем. У нас няма магчымасці. Гэтага увогуле пакуль выбор няма, тады атрымліваецца толькі знешні выгляд. Ну, пакуль колеры. Трэба абраць нейкія. Які у нас максімальна злосны будзе колер, а? Давайте матэрыял таксама адрозніваецца. Паттерн прыбярэм. Просто каб зразумець, якая палітра будзе. Зялёны, ё? Зялёнымі будзем? Злобнымі зялёнымі. Альбо просто чорненькие. Фиолетовым? Фиолетовое зло? Ну, якое ж оно фиолетовое зло? Вот это прыгожа ёсць, пераліваюцца трошки на броне. Прыгоженька. Але, в принципе, так, давайте, можа, фиолетовым. В принципе, у нас ружоненький фиолетовый будет просто розные оттенки, больше светлое, больше темное. Так, паттерн ёсць. Паттерном не жадаю, я паттерн толькі сапсую гэта. Ну, як жучочак. Не, ён, блин, занадта прыгожы мы для злога. Блин, що это за херня? Мы павінны быць гэта сама, ось зялёненькім і з чырвоненькім, ось такія. Не-не-не, нахрен, давайте точно будзе. Так, ось так. Пакідаем жучка. А з барвовым ты... Ну, ён таксама, ну, я не ведаю. Ну, ён прыгоженькі, просто не ведаю.
Давайте фіолетовий. Ён неяк атрымліваецца ў тон ружовому. Ось конкретно ён як бы і не фіолетовый, але такі пераліваецца трошки. Так. Паттерны зноў жа. Ну, тады сапсуецца колер, пакідаю яго як ёсць. Матэрыял можа змяню трошки. Я магу такі, каб ён быў больш глыбокі, пераліваўся, не? Такі можа быць. О, ось такі больш матавы атрымліваецца. Часта выглядае прывабным. Ну добра, дамовіліся. Ось гэта касцюм літаральны доктор Зло, так што... Музыку некую прикручу. Добра. Ідзем назад. Атрымліваецца да... доктара? Доктар нам дапаможа? Там нейкі апгрейды можна рабіць. Я жадаю апгрейды рабіць. Наконт апгрейдаў? Ага, тлумачэнне. А дзе іх рабіць? Вось оно. Даследаванні і апгрейды, зразумеў. Добра, апгрейд зброі альбо брані. Давайте зброя. Пашкоджанне ад гэтай самай вінтоўкі. Халера з ёй. Пакуль прататыпа, што ў нас ёсць. Броня Цербера. Цяжкая зброя. Броня Інферна. Патрэбна розныя штукі. Ага. Усё гэта прыгожа, але на халеру яно мне. Давайте запас медігеля. Вось гэта адзінае, што я, можа быць, узяў бы. Пакуль. Я бы павялічыў розныя паляпшэнні для зброі зрабіў бы. Не для зброі, наадварот, для пашкоджанняў. Бо я-то чэл, у якога пісталеты, і мне пашкоджанняў ад маіх пісталетаў не хапае. Мне патрэбна, каб яны былі мацней. З ім паразмаўляць трошки. Я бы ожидал парманить тебя. Он уже занимается исследованием информации, которая была предоставлена по коллекторах. Что чую на твоего ассистента? Quite well, safe and secure. Neighborhood mostly quiet with plague gone. Left him the security mechs just in case. Can't be too careful. З асістэнтам усё ў парадку, даследуе клініку, усё ў парадку, ён яшчэ і дадаў яму мехаў сваіх, якія будуць за ім сачыць. Дарэчы, у нас гэтыя ж шнары на нашым твары. Яны, калі мы будзем набіраць пункты злодзея, злачынца, ось, я ўсё блытаю. Пункты злачынца будзем набіраць, то яны будуць наадварот раскрывацца. То бок гэта паказальнік нашага стану, пры гэтым потым яшчэ і вочы пачнуць замяняцца, калі мы вельмі далёка ў гэтым зойдзем. Вось, калі мы будзем добрым, то яны наадварот знікаюць і просто Шэпард пачынае выглядаць як у першай частцы. Так. Ну, там нічога такой карыснай інфармацыі. Таму, можа, давайте... Нехай пойдзе пра групу, у якой ён працаваў. Not simply research. Several recon missions. Covert, high risk, served under a young captain named Kirihi. Studied Krogan genophage, took water, tissue samples from Krogan colonies. Так, я не памятаю, у нас ёсць фраза, што мы сустракаліся з Кірахі, а гэта адзін з саларыянцаў, але я не памятаю, ён, я так разумею, персонаж з першай часткі, я ўжо не памятаю, гэта было больш за 10 гадоў таму, я просто не памятаю гэтага персонажа. Кірахі, я ўжо сустракаўся з ім. Ён дапамагаў на Вермайеры на першай частцы. Not enough equipment for operation. Still managed to take down facility. Good captain. Dedicated. Bit of a cloaca, though. Loved his speeches. Hold the line. Personally prefer to get job done and go home. Probably military bravado, jargon, chest pounding. No offense. Добра. Nice talking with you, Morden. Should get back to work. Need to study. So much data. Here if you need me. Добра. Ён, карці, ёсць адзін канфлікт, які яшчэ мы, ну, я не расказваў пра яго для тых, хто не ведае, для тых, хто ведае нічога новага. Канфлікт паміж саларыянцамі і кроганамі.
Я, можа бы, пра гэта расказаў, калі будзе да гэтага справа дойдзе, бо літаральна зараз яшчэ нагружаць гэтым лорам я не вельмі бачу сэнсу. Так, Джейкаб. Ну, тут іх зброя розная. Міранда. Мордзіну што можна даць. У яго самого ён як інжынер хутчэй за ўсё будзе. Вось гэты хлопча, ты хто ў нас? Ваяр такія. Добра. Давайте романсім яго. Романсім усіх. I'm more interested in just talking for a bit. Sounds good. Have to say you run this ship tight, and we're getting things done. We keep on track, and maybe we'll figure this out. I hope so. I'm not looking forward to the debrief if it all goes to hell. Is there something specific, or are you just checking in? Так. Не потрібно бути таким формальним, Джейкоб. I like to know my crew. Forget procedure. Tell me about yourself. Formal, huh? Такі Everything's обаятельні. profile. Ex-Alliance like you, no Reapers or anything. Таму у Мордена на LB Рипер намаляваны? The more good you do, А, ну the less гэта they просто want you to калі do something you доўга хмурыцца, то вы атрымаеце сабе рыпераў на галаве. Гэта звычайная праца. Гэта так працуе, яно звычайна так адбываецца. You look like you came through no worse for wear. If nothing else, the Alliance trains their people well. Once you live that life, you can't sit around getting fat. You know how it goes. Although I bet Cerberus put you back together better than ever. Get any upgrades? Так. I'm glad enough they restored me to stock. Couldn't hurt to keep some spare parts handy, though. I hear that. Your job isn't getting any Потрындзелі за You душу know, I used з to ім. wonder what the big deal with you was. But now that we're in deep, I'm glad it's not me in the spotlight. There's no hiding, Jacob. Not for any of us. Don't worry. This is exactly what I signed on for. Для That's all. про I'll Джейкоба. get back to my Ён duties. There's a lot to get ready. Джейкоб. Блін, а чаму героя далі? То бок за душу патрындзець з персаналам гэта добры ўчынак? Можа я цынічны мудак у гэты момант. Я раптоўна падабрэў. Джейкоб, карацей, былы ваяр у Альянса, ну, працаваў у военцы гэтых самых людзей. Але потым ён перахіснуўся да Цербера, таму што не падабалася, як у гэтай ваенцы ўсё робіцца. Вось. Ну і ў выніку мы, як два ваяры, мы абодва як бы служылі, і атрымліваецца, у нас ёсць у чым патрындзіць. Так, яна сказала, што ў нашым тэрмінале нейкае паведамленне ёсць. Так, статус каманды, апгрейды, непрачытанае паведамленне. Твоему рагі абламваў. Гэта ты пра Джейкаба? Так. Давайте, а я могу... Да і вельмі цікава. Я не буду... Вы бачыце, гэта... Я нататкі, насамрэч, не супраць чытаць, і калі мне... Я захоплены ў гульне, я чытаю іх усе. Літаральна я, як прыдурок. Я той чалавек, які прачытаў 100% кодекса ў першай частцы. Ну, Mass Effect, каб вы разумелі. Поўнасцю ўсё прачытаў. Я поўнасцю разабраўся, хто там каму што, якія канфлікты былі. Вельмі цікавыя факты там знаходзіў. Аж мурэнна было весела чытаць кодекс. Вось. Аднаго рога няма. Ну гэта калі хмурыцца занадта моцна, то і рагі пачынаюць абламвацца. Вось. Дык вось, атрымліваецца такая справа. Але на стрымах, ведаеце, проста чытаць я не адчуў... Ну, ведаеце, як чытаць услых проста камусьці. І гэта як бы можа быць весела, калі вам, ну, падабаецца чытаць рывовую, альбо вы пераследуеце нейкую думку. Але я думаю, што вы не прыйшлі на чытальны клуб. Вось, і таму мне самому трошкі замінае вось гэты дадатковы матэрыялы ўсе перабіраць, таму што мы будзем, напрыклад, мы прасядзім у сярод гэтых паведамленняў паўгадзіны 40 хвілін. Вось, а там уже як бы і стрым пакрыху скончваецца. Як бы атрымліваецца трошкі не тое. Я думаю, што па што вы прыйшлі, таму я такое прапускаю. Вось. Статус каманды. Ну, ў прынцыпе, у нас два новых чалавекі, Заід і Мордзін. Нам зараз, з таго, што мы злодзі, я думаю, можа, ну, злачынніца, нам можа мае сэнс якраз такі набраць тых, хто больш мудакі. Мордзін яшчэ проста незразумелы мудак, а той салдат, ну, там наёмнік дакладна мудак. Так што на гэтым мы будзем арыентавацца. У нас місіі. Дзяна, у нас есть спіс місій нейкія, так? Журнал, атрад. Журнал.
Назначение. Нормандия. Специальные ингредиенты. Проект Firewalker. Место знищення Нормандии. Почекайте-ка. А где Гаруса? Я за Гарусом ждаю зараз сходить. Это ж та вось гэтая планета, так? Вось. Апгрейдам для медицинскага отсеку. Стакуемся сюды і пойдем яшчэ. Гэтая тэрыторыя яшчэ не даследавана до конца. Я могу памыляцца, але мне падавалася, што Гарус тут знаходзіцца. І для гэтага патрэбна альбо адразу там улева пайсці, і мы знойдзем Гаруса, альбо пайсці ў бар, і ў бары дамовіцца наконт таго, каб нас адправілі туды. Нам сказалі пайсці ў бар, мы такія, нахрен гэта. Так, бярем Мордзіна. Бярем вось гэтага Заіда. Dream Team. Подпаливание, дрон, мастерство техники. Давайте дрона полепшим. Техмастеры, это что? Здоровье подвышае, здольности хутчэй перазараджаюцца і больш пунктаў парагона ренегада. Гэта нам патрэбна. Не, слухайте, мы давайте будем паляпшэнне вось гэтае возьмем, бо мы хутчэй пункты гэтыя будем зарабляць. Гаруса пакеш. Паспрабуем. Калі атрымаецца. Ветеран. О, пашкоджанне ад зброя. Давайте-ка яму можа поўнасцю разгонім, як зможам. Вось так. І Мордзін. Што навуковец дае? Пашкоджанне ад зброі і шчыты. Давайте так сама яму. Не здольнасці будзем, а базавыя характарыстыкі. Яны ж ўсё ж такі боты, так? Яны здольнасцямі не заўсёды, ну, яны карыстаюцца актыўней, чым я. Гэта добра. Але ў той жа момант чыстыя характарыстыкі гэта добра. На Якудзу Like a Dragon направляецца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Dr. Solis's assistant has been helping any patients with complications. Excellent. Knew he could do it. I have also accessed messages between mercenary groups regarding plans to deal with the Archangel. There's a recruiting station at Afterlight that may have information on him. Добра, Архангела можна наняць, і вось Архангел гэта і ёсць Гарус. Ну, вы бачыце за спойлеры, але я ведаю ўжо адразу. Я не ўсё ў гэтай гульні ведаю далёка, але вось гэта я ведаю дакладна. Ідзем у Afterlife клуб. Прыгоженька, так. Ідзем у гэты клуб, нам патрэбна атрымаць інфармацыю, і потым мы можам толькі трапіць да Гаруса. Мне працаваць трэба, Гаруса яшчэ няма. Шчыра, я скажу да яго даволі доўга. То бок нам патрэбна зараз, мы ў клуб пайшлі. Тут мы будзем разбірацца, потым будзем прабівацца скрозь банды, з якімі разбіраецца Гарус у адзінку. Вось, і потым толькі да яго трапім, потым мы яго будзем выцягваць, каб паразмаўляць з ім хоць трошкі. У выніку Гарус будзе, ну, даволі далёка. Плюс ён яшчэ і трошкі ўжо не той, якім ён быў у першай частцы. Яму там трошкі пададстрэлілі па твару. Так, трэба клуб гэта яшчэ даследаваць. Што мы тут? Так што, Аргана, я не ўпэўнены, я не до конца не ўпэўнены, што мы сёння дабяремся. У нас яшчэ ёсць 1,5 гадзінкі, ну, трошкі можа менш. Вось, яшчэ паспрабуем, як я сказаў сёння. 3 гадзіны не будзе. Магчыма, я бы увогуле до 2 скараціў, але, можа быць, я сёння змагу ўсё ж такі, хаця бы 2,5 для вас зрабіць. Вось, такой кампрамісны варыянт. Вось, і я не ўпэўнены, што мы за гадзіну дабяремся да Гаруса. О, размаўляем тут. Налей мне чагосьці. Слухай, мы падыходзім да барнай стойкі, а там ён, караці, птушку рамантуе і думае пра Сільвію, так? І мы такія, я паліцейскі, я тут закон. Так. Казка, налей мне. Магчыма, да Гаруса дойдзе ўжо герой. Такое вельмі верагодна. Я кажу, я памятаю, што мне падаецца, што секцыя даволі доўгая. Опа, нас отрутили. Чат, нас отрутили. Пришли у бара, выпили, блин. Interesting reaction. Effects of toxicity curious. Bears further study. Что здарилося? What's going on here? You ought to be all right. Just take her easy. Looks like you broke the first rule of Omega. Don't order a drink at Afterlife. Ага, у гэтым бары нельга заказваць бухло, калі ты чалавек. Потому что они ненавидят людей? Humans aren't welcome at Afterlife?
It's just that one Batarian bartender. He's got a stick up his ass about a bunch of Batarians that died a while back. No one does a thing about it, though. Humans ain't exactly held in high regard around here. Ну, людей тут не вельми поважають. І особисто один бармен, до якого ми підійшли, опинився тим, хто тут отрушує людей. Тільки мене отрусили. О, варіант. Гэты бартендери заплатять за это. I think I'll go give that bartender a taste of his own medicine. He won't be expecting you. That's for sure. Give that Batarian bastard what he deserves. Нарешті хтось це отрутив. Ну, нешта у нас з гульнями не шансує. При гэтым нават гульні, у якіх ёсць атруты, мы не выходзім на гэта ўсё ж таки. О, прыхожуны якія, а? Это з тых, якіх мы забівалі. Tell Captain Gabon we not kill anyone today. Як тут шмат ворка. There seem to be a lot of Vorcha on Omega. Ворча. No, not too many. You stay away. We kill you. Не подходь, мы тебя забьем. Ага. Кто I такие don't know капитан of Captain Гаврон? Gavel. Why would I tell him anything? Go away. Talk too much. Gabon's thugs get no more. We leave. Good talking to you. No more talk. We know Gabon's tricks. We leave. Бывай, доброго тобі дня, Регана. Так, нас прогнали нейкія ворча, які тут колупаюцца ў смецце. Нагадаю, ворча нас, мы змагаліся з імі літаральна зусім нядаўна у карантинным, гэтым самым, на карантиннай тэрыторыі. Дайте-ка мне навушнички разряжаются. Оп, уже не разряжаются. Добрых выходных и тебе. Так. Я могу тут яшчэ нешта даследаваць, не? Слухайте, мне падаецца, я ў нейкую халеру забіраюся зараз. Это ж не клуб Afterlife. Не халеры гэта не... Vorcha adaptation interesting, not just biological, social as well. Urban area adapting to them in return. Large concentration. Hope they're controlled. If they attack, as happened near my clinic, casualties likely. Добра. Ворча вельмі распаўсюджваецца ў вялікай колькасці, і гэта, ну, бескантрольна адбываецца, у выніку яны захопліваюць тэрыторыі. Так. Ну, добра. Мне падаецца, нас выкінула кудысьці халера ведае куды, і гэта не, зусім не Afterlife па выглядзе. Ну, у сэнсе, не клуб той. Ну так, па выглядзе не. А дзе Afterlife тады знаходзіцца? У меня ёсць мапа? Ёсць. Так, рынок. VIP-зона ў Afterlife. А, не, пачакайце-ка. Гэта... А, зразумеў. Afterlife тут нават упакаваны часткова ў тэрыторыю. Ён не проста яка асабістая тэрыторыя свая. VIP-тэрыторыя Afterlife. Добра, а я магу прайсці? Чел. What do you want? What's behind this door? VIP section of the club. For those with the right name. Do you want something? VIP, так, я ожидаю. Упусти меня. I'd like to join the Я party. Шепард. This really isn't your kind of place. Afterlife's main floor has lots of drinks and great music. Я Шепард. Мужик. Пусти меня. What do you want? I'd like to join the This party. really isn't your kind of... Блин. Ну ладно. Не даюць нам просто потусить у клубе. Что яшчэ тут ёсць? Раз уж мы не можем у Afterlife зараз I might трапіць. have something here for humans. Not much. Добра, я не могу... Из-за того, что недостаткова злодей, я не могу на его натиснуть про злочинца. Где выбраться? Мапа. Куды я иду? Не, у іншы бок. Выбираемся отсюда. Мне падаецца, я зараз на правильном шляху. О, до речі, можна підійти, може, до того хлопця, який обороняє район той закритий у карантині. І може нам якусь нагороду ви дадите, ні? Я для вас цілий район визволив. Блін. Ні. По вигляді нічого нам не буде. Пустите меня у Afterlife.
Нижняя секция. На момент. Что у нас тут? Ага. Тобто я мог скоротити собі шлях ось просто тут. Так? Альбо ні? Де я? Ти хто такі? Hello there. Вітаю. Might interest you in some salvage tech? Every credit goes toward a ticket to get me off this forsaken rock. That sounds like a good cause. Not very well. No one will buy anything at the prices Herod forces me to ask for them. I Добре. have to go. Please check with my kiosk. Добре, я просто термінал повинен набивати. А, так. Що гэта? Добре, нейкае паляпшэнне. Пашкоджання дробавіка. Нейкая зброя, полуаўтаматычная вінтоўка. Плазма шотган гетаў. Зноў жа, я ж, блин, не гэта самы. Мне пісталетаў нейкіх. Кібернетычны апгрейд. Да халеры крэдытаў, і гэта падвышае наша максімальнае здароўе. Ну, не будзем. Мы набылі рэчы для гэтых самых, для нашых інжынераў на караблі. Міма праходзілі, трапілі ўдала. Ну што, нас бармен... Загаварыўся. Нас бармен ужо атруціў. І мы яму што? Пойдем, расскажем ему все. Все, что мы об нем думаем. Бармен, ты где? Бармен. Мне для тебя есть подарунок. Так. Ага. Мы ничему не вучимся. Налей ко мне. Это уже инши. Бармен. Цудоўна. Яшчэ. Накідаемся зараз. Зробім гэта 3 разы. Вось 3 разы. Гэта не той. Я ведаю. Гэта не той, так я ведаю. Я ведаю абсалютна гэта. Мы просто гэты самы. Коп-алкаголік. Оп. Наша электрохімія збегла з дыска Elysium і патрабуе, каб мы налакаліся. Добра, што бутылькі не патрэбна збіраць. Так, а дзе той батарэянец? Той батарэянец быў. Оп, мяне трошкі хістае, добра. Так адну ў гэту напрамку. Зараз мы яго знойдзем. Где там гэты батарэянец? Не могу тебе просто застрелить, а? Вітаю. Блин, примусьте яго... Можна было бы, калі б мы былі злодзеем дастаткова, то злачынцам, то мы маглі прымусіць яго выпіць гэта. Пакуль не будем піць, я жадаю злачынныя... Ну, я жадаю гэтыя ўчынкі рабіць, усё ж такі. Патріарх, окей. Ти хто такі? Think I know you, human. I'm the patriarch. Arius Patriarch. Вось, гэта Кроган. Адзін з расы Кроганаў. І я ўжо казаў, глядзіце, у нас зараз за мной злева стаіць саларыянец. Саларыянцы і Кроганы не вельмі ладзяць паміж сабой. Вось гэты лекар, які, ну вось, я хоць не вельмі бачын, там, за левым плячом Шепарда, канкрэтна за левым ад яго, скажем так. Для нас яго амаль не бачна на экране. Вось. Якая справа? Кроганы як раса даволі агрэсіўная. Ну як? Ну не супер агрэсіўная, просто звычайная, так?
І яны звычайна увогуле даволі шырока распаўсюджваюцца. Яны бы прадстаўлялі вельмі, скажем так, з пункту гледжання альянса увогуле раз лічыцца, што кроганы будуць прадстаўляць пагрозу для усіх астатніх раз, калі іх будзе занадта шмат. Таму, каб спыніць іх распаўсюджванне, і прыдумалі саларыянцы распрацавалі чуму, якая робіць кроганаў, ну, скажем так, іх фертыльнасць значна зніжаецца, не выжывае большасць дзяцей. Вось. І ў выніку раса кроганаў як бы амаль не можа, не толькі не можа павялічыць сваю колькасць, а нават пакрыху зніжаецца. І гэта рабілася нават цэлымі, ну, хвалямі, гэта не адзін раз зрабілася, распаўсюдзілася. Гэта рабілася хвалямі наўмысна, аперацыямі і гэтак далей. Саларыянцы, карацей, у гэтай сітуацыі поўныя мудакі, і вось такі ў нас спрэчны момант. Што Цербер зрабіў з шэпардавай пячонкай? Ён нават рынкол можа піць. Ён зараз літаральна... Ведаеш, у нашага карабля дакладна павінна быць... Ну, мы неяк жа наш карабель тармазіць, правильно? Таму тармазная вадкасць у караблі павінна быць. І вось яе хутка на караблі ўжо не будзе, дзякуючы шэпарду. Так, патрыарх, раскажы пра сябе. It's like an Asari matriarch, only male. It was Arya's little joke. After she took me down, she let me live, kept me around as an advisor and a trophy. Добра, што яна яшчэ? І яго ўзяла нейкая Арія. Хто такая Арія? Назвала яго патрыарха. Хто такая? Некалькі дзесяцігоддзяў таму... стагоддзяў таму Омега была маім камянем. І потом прыйшла Арія. Добра. Арія перахапіла ўладу на гэтым камяні. Цікава. Цікава. Чаму у вас такі канфлікт? І чаму ты яшчэ жывы? Чаму яна цябе не забіла? Арія, я так разумею, нейкі матрыарх, магчыма, Азарія? Нешта такое. And everyone who respected me saw me beaten, broken. They knew that as strong as I'd been, she was stronger. Добра. Ну, бывай, патрыарх. Удачы табе. Ён, карацей, кіраваў гэтым, ну, увогуле, усім гэтым камянём, але зараз замест яго нейкая Арія кіруе гэтым усім. Так, што я тут магу зрабіць яшчэ? Гэта я туды схадзіў, так? Альбо не. Зараз месца гэта блутаю. Не, гэта нейкае іншае месца. І я сюды мог трапіць вельмі хутка у Afterlife. Не патрэбна было выходзіць усю гэтую тэрыторыю. Добра, пакрыху мапа складваецца для мяне. Я тебе этот сам бармен памятаю. Я с тобой сачу. О, давайте. Ха! Я могу камеру... Я не могу крутить камерой. Ну чаму, навошта? Гульня. Падэнсім тут трошки. Оп. Добра. Пачылілі. Няма стелс рэжыма таму і не. Гэта лагічна. Дарэчы, ну зараз па-зерскі узгадаў, зараз рандомныя факты вам не патрэбныя. Сістэма небачнасці нарманды карабля, яна вельмі прасунутая. У першай частцы гэта была асноўная фішка карабля, а зараз нармандыя перабудавана, і небачнасць гэта не працуе настолькі добра. Вось, наколькі ведаю, яна ўвогуле была б нават прыбрана, я магу зараз памыляцца. Карацей, у чым прыкол дэс? Нябачнасць у космасе гэта не зусім тая нябачнасць, якой вы можете падумаць. Бо у космасе вам вачыма нешта заўважыць у любым выпадку складана. Аб'екты ў космасе, яны на іх можа не трапляць проста святло, яны будуць у цемры. Чорнае на чорным, вельмі зручна, так?
Таму, каб знайсці сваю цэль і трапіць па ворагу і ўвогуле арыентавацца, часцей за ўсё выкарыстоўваецца просто як гэта, тэрмальнае бачанне, так? То бок прасочваецца тое, наколькі ідзе ад аб'ектаў тэмпература. І вось гэта будзе адрознівацца ад наваколля. Ад халоднага космоса карабель будзе просто пыхаць энергіяй і нагрывацца, так? Таму што энергію ў космосе даволі складана у космосе пазбавіцца цеплыні, я вам скажу. У космосе холодна, але і у космосе ніяк. Вось. І ў космосе даволі складана ад цяпла пазбаўляцца. Значна прасцей на планеце Зямля, напрыклад, таму што ветрык падуў і мы ад цеплыні пазбавіліся. Тут жа ўсё паскладаней. Вось. І у чым быў прыкал з першай Нармандыі, гэта ў тым, што яна хавала свой след. Яна рабіла так, што ўсё цяпло стрымлівалася ўнутры карабля і спрабавала не перагрэць яго. Гэта нельга было рабіць бясконца, таму што цяпло ў пэўны момант патрэбна было аддаваць, але хавала яго як мага доўга, схоўвала, затрымлівала і ў выніку не адрознівалася ад наваколля ніяк. Карабель быў максімальна для гэтага простым, легкавесным. Вось, і ўся структура была зроблена навокал гэтага. У другой частцы карабель стаў больш і генератар стаў мацней. Гэта ўжо стала немагчыма хаваць, таму сістэма нябачнасці, хоць калі захавалася, то яна стала менш эфектыўнай. Наколькі памятаю, зараз я чалавек, які чытаў першы кодэкс поўнасцю, другі кодэкс я толькі часткова чытаў, бо гульню не прайшоў. Так. Што яшчэ? Так, гэта выхад. Добра. Атрымліваецца, там толькі VIP месца, можна наверх падняцца. Што гэта такое? Бутылечка брэнді. Набылі. Цудоўна. Можна? Размаўляць з Аріяй. Хто тут Арія? Не вы? Вось тут. Арія Тилок. Вось гэтая жанчына, якая тут кіруе зараз усім. Ага. Нас ближе не подпускают. Нахер иди. I'd almost pay to see that, but it's not an option. You want to talk, you get scanned. If you're looking for weapons, you're not doing a very good job. Can't be too careful with dead specters. That could be anyone wearing your face. I was told you're the person to talk to if I have questions. They're clean. Окей. Размова. Яна кіруе зараз мясцовым клубам, гэтым камянём. Так, зараз. Давайте яны скончыць, таму што я нават на паузу не магу паставіць. Ой-ой-ой, які пафос. Але прикольно, прикольно. Everyone needs more something, and they all come to me. I'm the boss, CEO, queen, if you're feeling dramatic. It doesn't matter. Omega has no titled ruler and only one ruler. Don't fuck with Arya. Окей. Вельмі драматычнае з'яўленне. Карацей, яна галоўная тут. Наша увогуле канфлікт нас прасканавалі, я іх нахрен паслаў са сваім сканерам. І у выніку запытаў, карацей, што да як. У мяне на гэтай планеце ёсць няма галоўных, але ёсць толькі адно правіла, не гэта самае, не выёбвацца з Арыяй. Так, добра, у мяне падобнае правіла. And on your ship that would matter. Here, we entertain my preferences. Романсім, вядома. So, what can I do for you? Што ты можаш, што я магу для цябе зрабіць? Мне цікавіць Архангел. Давайте просто паспытаем пакуль. Гэта самае, што цікава, яна ведае пра тое, што яна ведае, хто такі Шэпард. Яна ведае пра тое, што мы мёртвыя, мы павінны быць ужо мёртвыя 2 гады. Нас сабралі па кавалках і літаральна сабралі новага Шэпарда, але таго ж самага. І ў выніку атрымліваецца такая халера, што мы з'яўляемся ў яе клуб,
Шепард, герой галактики, які якби мертві ўжо. Ось, даверу да мяне няма ніякага. Ось. Чаму тобі пофіг на Шепарда? One scan and we're straight to business. People are usually more concerned about who I am. Your death was downplayed, but hardly what I call a secret. I had to make sure it was really you. You could have been anyone, anything. Whatever you need will come out on its own. I'm curious, but Omega doesn't really care about you. Окей. Не той, каб яна нам адказала на гэтае пытанне, але даверу яна не была ўпэўнена, што мы Шепард. Ось. Праверка толькі яна проста прасканавала, што мы чалавек, мне падаецца, і ўсё на гэтым і скончылася. Раскажы мне пра Архангела, калі ласка. You and half of Omega. You want him dead too? Ага. Я жадаю даведацца пра Архангела, і яна адразу кажа, што палова Омеги жадае, каб ён быў мёртвы. Нагадаю, тут як бы для мяне не сакрэт, але гэта вельмі цікавы такі момант. Мы шукаем нейкага Архангела, якога можна наняць. Вось, і гэты Архангел з'яўляецца Гарусам, які тут мясцовыя банды харасіць у адзінку. Карацей, ён ганяе банды самастойна, палова Омеги яго ненавідзіць. Палова Омеги? He thinks he's fighting on the side of good. There is no good side to Omega. Everything he does pisses someone off. It's catching up to him. Добра, ідэальна, ён нам патрэбны. The kind of guy I'm looking for. Really? Well, aren't you interesting? You're gonna make some enemies teaming up with Archangel. That's assuming you can get to him. He's in a bit of trouble right now. І вось яна кажа, што Архангел зараз ну, па-першае, дабрацца да яго будзе праблемай. Вось, калі мы паспрабуем працаваць з Архангелам, мы кагосьці разлуем, гэта 100%, праблем сабе толькі нажывем. І яшчэ у Архангела зараз праблемы, таму калі ў нас атрымаецца дабрацца да яго. Патлумач. The Якіх local праблемах merc ён? groups have joined forces to take him down. They've got him cornered, but it sounds like they're having trouble finishing him off. They've started hiring anybody with a gun to help them. Could be opportunity to get close. Need guns. Wait, no, have guns. Excellent. They're using a private room for recruiting. Just over there. I'm sure they'll sign you up. Добра. Што цікава, зараз на яго палююць некалькі груповак наёмнікаў адразу аб'ядналася і спрабуе забіць Архангела. Мы можам паспрабаваць дабрацца да гэтага Архангела і, ну, як бы, можам наняцца як бы на забойства гэтага Архангела, але насамрэч прыйсці дапамагчы яму. Так, якія групоўкі яго пераследуюць? Blue Suns, Eclipse, Blood Pack. They're Omega's major players. Ну, карацей, усе галоўныя гульцы тут. Яго шукаюць. But one thing they hate more than each other is Archangel. Добра. Што наконт цябе? Мы же рамансім яе, правильно? А, блин, гэта не тое пытанне. But I distrust them all equally. For now, I'm happy just to let them kill each other. Окей. Мне патрэбна інфармацыя на Архангела. Not as much as I'd like. З'явіўся некалькі месяцаў назад і пачаў ствараць праблемы тут. He makes life difficult. He's reckless and idealistic. But he seems to know enough to stay clear of me. Окей, добра. Паспрабуем зараз да яго дабрацца. See if you still feel that way when the mercs realize you're here to help him. Добра, што можна яшчэ спытаць? Наконт Арыі самой. That's as privileged as information gets. I have many friends and enemies I keep at varying distances. I don't count you among either. We'll see how useful you prove. Окей. Short answer, mind your own damn business. Паразмаўлялі. Maybe I'll come back later. Maybe I'll be here. Цудоўна, яна проста бярэ такая, ну і нічога не патрабавала ад нас, проста дала інфармацыю, мы пайшлі. Так. Это у вас можна наняцца? Why don't you step inside? You'll get paid when the job's done, just like everyone else. Who's next? You three look like you could do some damage. Looking for a good fight? Так, можем дапамагчы. Standard fee is 500 credits each. You get paid when the job's done. If you die, your friends don't collect your share. You'll need your own weapons and armor. Looks like you got that covered.
And no, this does not make you a member of the Blue Suns, Eclipse, or the Blood Pack. You are a freelancer, period. Any questions? Давайте-ка спитаємо їх. План атаки. What do we Що-нибудь do once we're довідуємося. there? How do we get to Archangel? The mercs will tell you when you get there. Last I heard, they were putting the freelancers into scouting groups. They attack in waves to distract Archangel while we try to get past his defenses. Добре. Ми будемо у груповці скаутів, які будуть приваблювати на себе увагу Архангела. So we're just fodder for his bullets? If you don't like it, don't sign up. But if you do your job right, it's easy credits. Besides, what are the odds he can kill all of you? Так, де Seems like a Архангел? lot of trouble for just one guy. You had a whole team, but we dealt with them. Now he's just one guy. But he's got the advantage. Ага, ён быў не адзін, ён быў з камандай, і каманду яны ўжо перабілі. Plan for an attack like this. We've lost a lot of men trying to get to him already. Where's Где the это attack находится? taking place? Archangel's base of operations. He's been hiding right under our noses. I can't tell you exactly where you're going, but we'll get you there. Окей, яны нават не кажуць, дзе канкрэтна яго база аперацый. Ну ладно. Why are the mercs working together to take down Archangel? You haven't been on Omega long, huh? He does everything he can to screw with us. Shipments go missing. Operations are compromised. Every month it gets worse. Ну, карацей, у іх вялікія праблемы. Ён робіць усё, што магчыма. Ну, гэта Гарус, у прынцыпе. Так, а што ж за Тарак? Is he a heavy hitter? How many merc bosses are involved in this attack? Yeah. Tarek runs the Blue Suns. Лідер синіх блакитних сонців. Це Тарак. Джеред Екліпс і Гарм гэта Bloodpack. Не запомню гэта імёны ўсё роўна, але хоць праговорыў. Усе банды пазбіраліся, 3 банды цэлых. Ну, яны не банды, яны як бы наёмнікі, але тэхнічна банды. Hey, is this where I sign up? Гэта там, дзе я падпісваюся? Так, This гэта is it, тут. but it's no game, kid. I grew up on Omega. I know how to use a gun. Yeah, you know enough to get yourself killed. I can handle myself. Besides, I just spent 50 credits on this pistol, and I want to use it. Дзеянне героя. Не будзем рабіць дзеянне героя. If you're sure registration's in here, good luck. You'll need it. Perfect. Thanks. Хаб здаємо. Ён пойдзе ў атаку таксама. Так, трэба да хаба, нас давязуць да месца, і там мы будзем разбірацца. Яшчэ пункты рэнегада атрымалі. Гарус, мы накіроўваемся да цябе. Come on, let me in. Это ты? So, I heard a human went into the plague zone. Then I found out about a lot of dead Vorcha down there. You know anything about this? Капітан Гаворн, пра яго узгадвалі Ворча, але мы з ім сустракаемся ў першы раз. Так. Зайшлі на тую тэрыторыю, пазбавіліся шмат Ворча і расправіліся з чумою. Я дапамог вам. То я? Я там быў на місіі. I was down there on a mission. The Vorcha were just in the way. Remind me not to get in your way. Well, my job just got a whole lot easier. What's your job here exactly? I'm supposed to keep the Vorcha in line. Окей, капітан Гаворн займаецца тым, што трымае, сачыць за Ворча, карацей, каб яны нічога не нарабілі. I'll have something to do soon enough. І што ж Ворча There's такого an робіць? awful lot of Vorcha here. What are they planning? Vorcha? Plan? They're a pestilence, nothing more. If they started planning, we'd all be in big trouble. Окей, ніхто карэсна таго няма. Можа быць, калі бы я з ім дамовіўся спачатку, то ён бы нам грошай даў за гэта, тое, што мы дапамаглі. Ну ладно. Не было заказу, ён не павінен нічога нам даваць, правильно? Вось гэты. Кіроўца сініх сонцаў. Давайте захаваемся перад тым, як туды накіроўвацца, то мы потым не вернемся хутчэй за ўсё, пакуль місію не скончым. I'm on the mission. I hope you're ready. Archangel's been annihilating you freelancers. Поехали. Ready when you are. Get in. Бярем вось Мордіна.
Знову ж, ми ж злочинці, ми зараз беремо тих, хто нам для гэтага больш падыходзіць. Так. Зброя, арк-праджектор. Арк-праджектор я чамусьці не змог так дастаць, я не разумею чаму. Давайте яго пераключым на гранатамёт. Чамусь у меня гэта не працавала. Том ордена. У яго таксама проста пісталеты будуць, а у Заіда вінтоўкі плюс снайперка. Ну, дзве вінтоўкі, карацей. It's about time they sent me someone who looks like they can actually fight. You bet. I'm ready to go. Is he with А ти you? хто увогуле? I'm on my own. I don't need any help. Just tell me where to go. На Half-Life 2 продається 100. Дякую велике, Ігорець. I'm sure you'll find your way. I'm on it. Там у хлопцу докладно капздам. Up against. Яны сказали, я веду Just tell дастаткова. us where to go. Archangels hold up in a building at the end of the boulevard over Наша місія зараз добрацца да Архангела і насамрэч мэта гэтых хлопцаў забіць Архангела. Наша мэта зрабіць выгляд, што мы збіраемся забіць Архангела, але наняць на нас. them soon enough. Была біолакалізацыя, не. Яна, я даведаўся пра яе існаванне толькі сёння. Яна існавала. Вось, як вызначылася яна існуе, я пра яе не ведаў. Ну вось, я не правяраў, і мне ў чацікі вось сёння так казалі. Так што ў наступны раз ужо усталюю. Зараз я на гэта не рыхтаваўся. Так. I'll get to him. Just point me at that bridge. I like your attitude, but we've got a plan in place. Які у вас план? Distraction team. Мы ў камандзе скаутаў, якая будзе прывабліваць увагу Архангела. So the infiltration team can sneak in behind him. That's goddamn suicide. Pretty much. But you look like you can handle it. Head up to the boulevard and get to the... Нібыта я найдзе на базе іспанскай мовы, гэта будзе лацінка. Блін, ну з лацінкай мне трошки складновата, але не думаю, што вялікая праблема. Ну, як бы, у першую чаргу, мне патрэбна... Пераклад добры быў бы не для мяне, а для таго, хто глядзіць, так? Вось, так што, ў прынцыпе, тут вырашае абедзве праблемы, калі лацінку чат можа чытаць. Вось, бо у мяне, я лацінку даволі павольна. Я яе чытаю, але павольна проста. Я не вельмі, ну, непрызвычайны, скажем так. Вось. Так. З капітанам паразмаўляць. Добра, сержант Катка. Давайте про команду спытаем. Про What do you know Архангела. about Archangel? I'm the wrong guy to ask. I just do logistics. Tarek and the other merc bosses have been dealing with him for a while now. But don't be surprised if they're not thrilled about talking to a freelancer. Праблема яшчэ, што ў гульне няма падчас размовы, ну, кат-сцэнаў, як мінімум, пакуль адзін персанаж кажа, я не магу спыніць, а час ад часу персанажы пачынаюць казаць, размаўляць паміж сабой, і гэта працягваецца 30-40 секунд, можа хвіліну нават. Месцамі кат-сцэны ўвогуле па пару хвілін, па 3, ну, па 3-4 хвіліны. І я просто сяджу, я не магу ні слова ўставіць у кат-сцэне, ні пракаментаваць. Таму хоць які тэкст, які больш зразумелы будзе, ён будзе лепей. Ось. А пераклад, дарэчы, ён аўтаматычны альбо ручны? Бо гэта важна, бо калі яно на лацінцы і ён як бы аўтаматычны, ён можа быць увогуле складаным. Ён пагоршыць можа нават Better сітуацыю. go find Sergeant Kathka. Good idea. Watch yourself on the boulevard. Archangel's killed dozens out there already. Так, Архангел там неблаго адбіваецца, ўжо дзесяткі позабіваў. Добра. In's gonna be easy. Out's gonna be a bitch. Let's worry about finding him first. Змяшаны. Ну, добра. Ну, калі хоць змяшаны, а не чыста аўтаматычна. З іншага боку, зноў жа, тут рэплікі, ну, назвы у такіх гульнях, калі рэплік тут шмат, але не тое, каб да халеры. Вось, ну, я параўноўваю з Disco Elysium, і яно ўсё будзе менш значна. Вось, і атрымліваецца, як бы жыць можна, адна праблема, што персанажы будуць блытацца. А персанажаў тут да халеры. Guess we're going with the mercs. Ну, і тут цэлыя барыкады понабудавалі.
Добренько. Ну что, поехали? Где там нас выпускают? As the first wave goes in, the infiltration team will attempt to take Archangel by surprise. Угу. Давайте заховаемся. Там обмерковывать план нападу. I don't expect much from the freelancers. When they fail, we're up next. Do you need something? You lead the Eclipse? Это ты ведешь затміння. I'm Jareth. I run Omega's Ну, знову ж я не Eclipse. буду поспяваць. Калі б я мог спыніцца пасля кожнай фразы, я б мог бы і працягваць сачыць за гэтым, але сэнсу няма, калі так хутка ідзе. І спыніць немагчыма. Увогуле падзея, што вырашылі ўзяцца за праект «Дзе да халеры дыялогаў». Ну, вось, «Ведзьмара» 3 перакладаецца, па краху там працэс ідзе. Я ўжо таксама здаравенны. Я не ўпэўнены, якая, дарэчы, гульня будзе больш Disco Elysium ці «Ведьмар». Ну, па памерах перакладу. Аўтар сцвярджаў, што тройчы пераклад праверыў праходжаннямі. Ага. Ну, гэта добра, там, гэта цудоўна. Ну, просто гэта самы Disco Elysium, напрыклад, праходжаннем не пакрыць. Ну, не хопіць. Чым больш я калупаюся ў тэксце, і чым больш я разбіраюся, як працуюць дыялогі, калі вы прайшлі гульню 10 разоў, вы хутчэй за ўсё закранулі нават, ну, можа, 3 гульні дзесьці. Ну, дыялогаў. Таму што дыялог, вашыя фразы могуць... Вам можа падавацца, што вы бачылі гэтыя рэплікі, вы ўжо размаўлялі на гэтую тэму, але не. Там на шмат розных момантаў, там ёсць розныя рэплікі, якія амаль падобныя адна на адну, то бок там адрозніваюцца ў некалькі словаў. Але гэта розныя рэплікі. Вось, у залежнасці ад таго, што вы ведаеце, з кім вы размаўлялі дагэтуль, шмат вельмі варыяцый. Гіганцкая колькасць варыяцый, калі шчыра. Так, калі ніхто не будзе брацца, дык буду збіраць каманду, каб перакладаць Dragon Age Origin. О, цудоўна. Ну, вельмі не хутка. У мяне, з гэтым самым, з Disco Elysium пакуль... Ну, там яшчэ да халеры праца, там гіганцкая колькасць працы. Так, чым план атакі? Як вы плануеце ўвогуле нападаць на яго? Tarek's plan, not mine. He doesn't want to lose any more men, so he's throwing you freelancers at the problem. Archangel's not going anywhere, so I suppose there's no harm in trying. Who knows? Maybe you'll get lucky. Ну, вы тут баіцеся тут, нічога не робіце і чакаеце, пакуль фрилансеры і наёмнікі будуць спрабаваць атакаваць яго. Окей. В прынцыпе, пофіг. Я ўсё роўна збіраюся вас усіх перабіць потым. Мы же злодзей, правильно? Злачынец. Мы тут усё наробім. Дзверы. А мапа у нас ёсць у мясцовасці? Не, мапа мясцовасці няма. Прыгажусь такая. Давайте пахакаем тут усё. Што? Вось гэта у нас блачок. Фіолетавы там дзесьці ўнізе павінны быць. Вось гэта злева падыдзе. І яшчэ адзін вось гэта. Культуролога свету. Так, я думаю, яна будзе шчаслівая. Так. О, Heavy Mech. Мы можам зараз узламаць і меха, якога, калі яны атакуюць, ён нападзе на іх. Давайте зламаем ім. Так. Шукаем спалучэнне. Мы зараз ім меха паламаем. І калі будзе патрэбна яго дапамог, калі яны яго выклікаюць. Мы ведаем, што мы будзем змагацца з гэтымі хлопцамі, з якімі мы прыйшлі зараз. Оп. О, не. Цудоўна. З модам больше дыялогаў, думаю, можна адкрыць, але ўсё роўна сейф з камам. Частка квестаў узаемавыключальная. Але там ёсць яшчэ параметры, які ўплываюць на тое, што вы якую рэпліку вы пабачыце. Гэта ўсё, што вы рабілі, амаль усё, што вы рабілі ў гэтай гульне, якія прадметы вы збіралі. Некаторыя прадметы вы збіраеце і знаходзіце нейкія рэплікі ў самы першы дзень, а дыялог будзе ў 5-й, напрыклад, дзень. То бок атрымліваецца сейф з камам, вам прасцей будзе ламаць свой сейф. Ну, як бы проста хакаць свой сейф, змяняючы розныя вось гэтыя моманты. Плюс яшчэ дадаткова наверх уплывае, якая рэпліка будзе сказана, уплывае, які час зараз. Дзень, ноч, якое надвор'е, вось такія рэчы. Там да халеры.
А ви хто такі? Гарм, ти хто такі? Place, freelancer. Ти хто You такі? the blood pack leader? Name's Garm. That's all you need to know. I'm stuck here waiting till you freelancers are done playing war. Ask your questions and go. I should get going. Добре. Time. Відпочивають тут. А, відпочивають. Поранені? Це навіть... А, ні, шевеляться, добре, вони ще живі. Ой, сыхвать. Сыходжу уже. Оу! Отстрелили одного. Бум-пум-пум-пум. Грошики у кого-то завалялись, а тут. Что тут можно, что тут можно? Мы тут просто як подорожничаем. Эй, а чему у меня менюшка зачинилась? Ну ладно, давайте узламываем еще, что узламывается. Бачу, двери зачинены, а я ожидаю чинить двери, правильно? Так. Так, и вот так. Отчинили. Что за этими дверима? Нечто, что мне может спотребиться. Now what's this? Угу, пошкодження для типу зброї. Грошики. І ще грошики. Мимо так проходили, поузламывали, все, позабирали. Так, що у вас тут? О, тут шмат двіжа якого, ух, пригожусь така. А можна ще що-небудь вам зламати тут, поки ми не пішли? Это ще... Ми знайшли усіх трьох керівників. What's your problem? You. Get this scum out of my face. Ой-ой-ой, недоволенные. Tarek, what's eating your ass? О, я незнайомий. Zaid. О, це буде You цікавенько. know this asshole, Zaid? We worked together once. А, ми разом працювали колись. When do you work for so little? Since when are you a goddamn madman? It's Archangel. This guy's gonna kill me. Almost did already. That bad, huh? Worse. Look, Zaid. Цікаво, я такого діалогу до не бачив. Talk to these guys. Answer whatever questions they have. Good to see you. And who knows? Maybe you'll solve my problem for me. Anything's possible. Добре, і все? На этом наш You діалог. know him. Tarek hates having to hire freelancers. He doesn't trust anyone outside the Blue Suns. You don't say. What can I do for you? Дайте-ка мне момент, отказываю на повідомлення. Дайте момент, я зараз навіть вам поставлю оверлей, тому що повідомлення накидали зараз. По праці пишуть. Зараз буду. Ну, по выгляде так, все, я могу. Эх. Я вам скажу, есть минус, коли ты один з... Блин. Трошки есть плюсы, есть минусы працаваць увечары. У тым, што, у прынцыпе, калі ты не адзіны, скажем так, ну, не адзіны, не далёка не сярод усіх, хто
працуе ўвечары, то атрымліваецца тыя, хто ў дзень працуюць, яны лічаць, што ты як бы даступны. Вось. А поўнасцю зачыняць усе прылады гэтыя з паведамленнямі я не магу. Ну вось, просто тэхнічна не магу. Так, добра. Нам ад іх інфармацыі... Няхай паслухаем пра What do you Архангела. know about Archangel? He's a Turian vigilante who thinks killing mercs is a fun way to pass the time. Other than that, he's a mystery. He shows up, usually at the worst possible time, and screws with our work. То бок яны ні халеры не ведаюць пра Архангела. Ну, я ўжо сказаў, я ўжо праспалерыў, мы ведаем, што ён, гэта Гарус, гэта герой з першай часткі. Гарус прыехаў на гэту на гэты камень і наводзіць тут свае парадкі. У Why do you адзінку. hate him so much? Амаль у He went адзінку. after Tarek, at his home. Almost got him. Tarek's been on edge ever since, and he's making my life a living hell. Second guesses every damn thing I do. Getting the other merc bands to help us shows you just how desperate he is. They're as bad as Archangel. Окей, добре. Better get going. Good idea. Make sure you check in with... Нам, в прынцыпе, нічога больш не патрэбна, я думаю, можам ісці далей. Так, яшчэ адзін I'm looking for фрилансер. Sergeant Kafka. You and me both, pal. He's over there working on the gunship. We go over the bridge when he gives the word. Go talk to him if you want, but I'm in no hurry. Why haven't you talked? А чому ти з ним не пайшов ні по розмові? This assault is damn dangerous. Ага, ніхто не вельмі жадае нападаць. Ау. Капітан, дзе ты? Kafka? Катка, гэта той, хто павінен кіраваць нападам нашым. О, вы бачыце, я слой не так паставіў. Sergeant Kafka. Сержант Катка. Добра, вітаю. You must be the group Salky mentioned. You're just in time. Солкі? Хто ти? Блін, накидують назву персонажу. Salky. You met him when you were dropped off. А, To say you were coming. я нават не ведаю, просто водитель для мяне быў. Freelancers. Anyway, the infiltration team is about to give us a signal. Што цікава, ён у такім жа шлеме, як і я, так? Але у батарыянцаў зверху вочы ёсць. Як ён бачыць? Ну, по типу, яму патрэбны ўсе вочы, альбо, бачыце, вось яму літаральна зверху перашкаджаюць там, ну, край шлема. Не, я думаю, што калі ў цябе 4 вока, то ты, ў прынцыпе, двума можаш карыстацца, ў прынцыпе, ўсё бачыць, калі прыжмурыш іншыя два вока. Просто гэта даволі цікава, як яму зручна, незручна. Are you leading the assault? Ha! Tarek doesn't pay me to fight. I just plan the attacks and fix the damn gunship. You freelancers get the privilege of... Target is in sight. Where a go? Check. Bravo team, go, go, go! Усё, ідзем. Archangel's got quite a surprise waiting for him. О, вы, хлопцы, No more waiting for me. для вас яшчэ большы сюрпрыз будзе. Gotta get her back to 100% before Tarek decides he needs her again. Опа, мы можем зламаць тут трошки. Оп. Карабель ваш падрыхтаваць. Ну, вы бач. You're working too hard. Archangel is in trouble. Not much time. What the hell are we waiting for? Хлопчика такого застрелили. Come on. We'll Нічого give these дивного. guys a surprise of our own. Enemies inbound. Ха, ви чекали нападу? Ось його напад. Добре. Пробиваємося далі. Я чую, як снайперка працює, хоче все Архангел. Ну, Гарет. О, блін, я откуда взявся? Ё-моё, напужал. Так. Нам по ідеї нам потрібно спешитися, але я ждаю хоч патрону собрати, і усё, що тут можна. Оп, технології. Усё собрали, не усё? Не-не-не. Бежим. Опа.
Гэта, я так разумею, яго каманда. Глядидор. Глядидор. Ага, я уже пачинаю размаўляць на этом самом. На змешаным варыянце. Добра. Ідзя наверх. Ёсць ворагі? Усё? Это вы усе, хто у вас засталіся? Так. Чаму патронаў? А, ну в гэтым пісталеце увогуле патронаў нешта няшмат. Хацелася б больш. Яны амаль прарваліся да Архангела у яго пакой. Ну, вось туды. Вось гэта апошняя дзверь, я так разумею, засталася. Archangel? Shepard. I thought you were dead. А вось і Гарус. Турянец. What are you doing here? Good to see you too. I'm just surprised to see you. You and me both. Still, it's good to see a friendly face. Killing mercs is hard work, especially on my own. Так, бла-бла-бла. Архангел, наемники. Чому на Омегу? Чому він сюди накривався? I got fed up with all the bureaucratic crap on the Citadel. Figured I could do more good on my own. At least it's not hard to find criminals here. All I have to do is point my gun and shoot. Окей. То бок пасля смерці Шепарда ён накіраваўся сюды, каб проста наводзіць парадкі самастойна, бо у Цытадэлі, ну, у цэнтры, як бы, мясцовай дзяржавы, скажем так, супольнасці, ён не вельмі шмат мог зрабіць, там, зноў жа бюракраты, а бюракраты ён не вельмі любіць. Гэта вельмі дапамагло ў першай частцы. Ты мяне падстрэліў. Concussive rounds only, no harm done. Didn't want the mercs getting suspicious. If I wanted to do more than take your shields down, I'd have done it. Besides, you were taking your sweet time. I needed to get you moving. Ён у нас пару разоў трапіў, але ён толькі збіваў нам шчыты, то бок не той, каб наносіў нам пашкоджанне, спецыяльна, каб гэтыя самыя наёмнікі нічога не заподозрылі. Так, наёмнікі, што з імі? It wasn't easy. I really had to work at it. I am amazed that they teamed up to fight me. They must really hate me. Так, добра. Што пра Архангела? Since when did you start calling yourself Archangel? It's just a name the locals gave me for all my good deeds. I don't mind it, but please, it's just Garrus to you. Окей. Добра, мы можем працягваць называць яго Гарусом. Well, we got here, but I don't think getting out will be as easy. No, it won't. That bridge has saved my life, funneling all those witless idiots into scope. But it works both ways. They'll slaughter us if we try to get out that way. Just waiting doesn't seem like a good option. Got any other suggestions? This place has held them off so far. And with 3 of you, I suggest we hold this location, wait for a crack in their defenses, take our chances. It's not a perfect plan. But it's a plan. Ідэя такая, як пазбегнуць смерці, скажем так. Мы не можам выбрацца адсюль тым же шляхам, якім прыйшлі, таму што той мост, які вядзе на гэтую базу, ён жа заблакаваны з 2 бакоў. І Гарус яго утрымлівае, і яны яго утрымліваюць. То бок атрымліваецца назад, мы вернуцца, ну, проста праз гэты шлях не атрымаецца. Гарус прапануе проста чакаць зараз нейкай падставы, каб напасці, ну, то бок нейкай слабіны, калі дасць іх абарона і зрабіць свой рух. Так, що тут здарилося? Добре, я не ожидаю розказувати, як так отрималося. Добре. Ну, давай переможемо.
Time to spill a little merc blood. Glad to see you haven't changed. Let's see what they're up to. Looks like they know their infiltration team failed. Take a look. Scouts. Eclipse, I think. Скауты пошли. Просто роботы. That looks like a lot more than scouts. Indeed. We better get ready. I'll stay up here. I can do a lot of damage from this vantage point. You can do what you do best. Just like old times, Shepard. Let's give these bastards everything we've Окей. got. Заховання немагчыма зараз, тому... Яны підходять трошки ближе, я використаю дрона. Ёсть, отбиваемся. Але яны не вырашаць падысці яшчэ з якого боку. Давайте, может, проверим. Бо у меня есть такие подозрения, что яны будут пробиваться яшчэ где-нибудь. Давайте опустимся вниз. Не? Так, пробрались на базу, некоторые из них. Больше худкие. Роботы допомогли, или не занадто? Давайте-ка поставим одного из наших вот тут. Прикрывать этот подход. А где наши? Где мои союзники? Той хлопец, давайте ему дрон так само. Нашего одного застрелили. Что это беда? Так, поднимаем. Want something done properly. All right, let's see how you handle this, Archangel. О, не, яны выкидывают же робота. О, не. Что же мы будем робить с этим роботом? О, не. Мы его узломали. Так, почекайте-ка, мы же узломали его. И он развернулся и просто пошел воевать в інший бок. Окей. С роботом разобрались. Нехай їм нечто робить, поки вони не проб'ються сквозь його, у нас ще в порядку. Я думаю, можна нам піднятися наверх зараз. Просочить оттуль. О, я не на базі. Где там? Есть 100? Я бачу одного. Зараз повинен вийти. А, нет, это свой. Ладно. Есть, можем стримувати в галереї. Я так розумію, не розібрались уже з роботом, з того, що не пробрались сюди галереї. Робот повинен быть минус. А, хотя есть капитана уволили. Ну, еще что-то его засталось. Все? Добре. Заховаться можем. Так, чудовно. Отбились. Гарус, что расскажешь? Нечто новое. Давайте, може, ще нечто знайдемо тут. Кредити. Так, Гарус. Чекай. Есть. Гарус, что такое? You're kicking ass, Shepard. They barely touched me. And we got Jareth in the process. I've been hunting that little bastard.
bastard for months. Що за Джеред увогуле? Why were you after him? He's been shipping tainted Ezo all over Citadel space. Half the goods I seized back at CSEC came from his team here on Omega. I took out a big shipment a while back and killed his top lieutenant in the process. Not surprised he decided to work with the other mercs after that. Ну, картець задзяўбаў. Гарус літаральна ўсю гэтую набор гэтых ворагаў, ну, як гэта, гэтых наёмнікаў усіх задзяўбаў. Настолькі задзяўбаў, што яны проста ў адчаі. Так, што у нас за план? We've still got Bloodpack and Blue Suns left. Засталося две групоўкі яшчэ з трох. Maybe. Let's see what they're up to. They've reinforced the other side heavily, but they're not coming over the bridge yet. Чаго яны чакаюць? Хутчэй за ўсё свайго карабля. Але... Sounds problematic. Халера. Яны прабіліся знізу. They breached the lower level. Well, they had to use their brains eventually. You'd better get down there, Shepard. I'll keep the bridge clear. We're on our way. Go down a level. The basement door is on the west side of the main room behind the stairs. I'll radio directions if you need help, but you've got to get down there quick. Good luck. Ідем, хутчэй. Яны прабіліся скрозь ніжнюю частку гэтай базы і, ну, знайшлі нейкі абыход, скажем так. Зараз пойдзем туды і сустрэнем іх. Пакуль яны не прабраліся поўнасцю на базу. Так, я нават магу змяніць сабе сваю зброю. Я магу, нарэшце, вось на гэта я магу пераключацца. Што за халера? Чаму яно раней не працавала? Цікава, ладно. Бежим, бежим, бежим. Каб зачинить. Оп. 10 секунд. Протрымать. Оп. Зачинилася. Я хоть у тым напрамку иду. Выглядит так. Пробиваемся по крыху. Я могу дать вам это, дрона. Разбирайтесь с дроном, покуль. Пробиваемся далее. А где? А где зачинять-то? Я не супер зачинить. Где? Три патрона у меня не осталось. Есть, зачиняем. Пробились. А где мои пистолеты? Дайте мне пистолет інше. Закрили гэту. Осталось з іншого боку. Так, добре. Пробиваемся далей. І тады атрымліваецца гэты ўвесь узровень будзе зачынены. Цікава, яны... А ё-маё. Яны узламалі гэтыя панелі і адчынілі іх са свайго боку неяк. Таму што калі яны іх адчынілі, то чаму яны не могуць паўтарыць гэта зноў? Яны ж могуць яшчэ раз паўтарыць проста гэта. Ну ладно, это не вельмі важна. А ё-моё. Можете, калі ласка, не забивать мяне? А ёшкин! Я гору. Хтосьці можа мяне выратаваць, а? Упс. Блин, вось в таких момантах гэты самы дробавік цудоўная рэч. Трошки спешаться.
Так, давайте накируем когось из наших туда першим. Got it. Він пойде перший, а я уже за им. Бо я не такі просто для того, щоб стримати удари, гэта і все. О, ён і розбереться, бачите? Зараз ён під огнеметом гэтым. Є ще одного відправимо. Я просто їх відправляю туди допомогти, і потім я їх подиму своїм там. Так, ти можеш? Розберись, ласка, ні? Розібрався. Максима. Так, і зараз подимаємо. І я ще дрона як підмогу, і туди відправлю свого дрона. Двух одразу. Ідіть туди. Ласка, розберіться, бо огнемет в упор просто за кутом, это, за рогом, это как бы здание. Есть, пробились. Simple enough. Так, блин, зараз він пройде і за ним закриється. І вона не зачинилася, тому що їм перешкоджають. Зараз повинен зачинитися. Усё, есть. Get back here, Shepard. They're coming in through the doors. І тут лезуть. Rip them to shreds! Watch my back. I'll deal with Archangel. Мы поспели, добро. Headed for combat. Берем. Отправляем им дрона. Берем, переключаемся на гранатомет. У нас запасы еще есть. Блин, они забираются наверх. Треба брать инициативу. А. Ну что, кто-нибудь еще, не? Мы в порядку. Гарус? Это меня. Tough bastards, but I've seen worse. And we took out Garm and his blood pack. This day just gets better and better. He was one tough son of a bitch. Так, ти видав Гарма? You fought with him before? Это той великий, якого ми зараз застріляли. Знову ж, командир одної з груповок. I've never seen a Krogan regen that fast. He's a freak of nature. He just kept at it until his Vorcha showed up. It was close, but I had to let him go. Not this time. Ну что, идем? Only the Blue Suns are left. I say we take our chances and fight our way out. I think you're right. Tarek's got the toughest group, but nothing we haven't faced before. Besides, he won't be expecting us to meet him head on. О, блин, зустріча. Висів корабель. Його ж корабель повинен бути зламаний. Так, усе. Ти туди. Ти... Блін. За його літерально не можу. They fixed it, but not completely. I made sure of it. Offloading troops. Watch your back, Shepard. Зламали їм корабельчик, але яны адремонтували його тільки частково, тому буде простій трошки як момент зараз. Just the thing to help. Давай, дрона там посадим. И патрон у нас не только шмат. Давайте-ка пистолет. Это. Пробиваются. Not a problem. Direct working Bravo. Оп. Цікаво, їх ракети повольненько льотають.
Ці може мені допомогти з гэтага боку, а? Будь ласка. Дякую, великий. Зараз разом будемо отстрілюватися. Это было опошно, не? А ё-моё. Что цікаво, мені не тільки б'ють зброю з этой холери. Так. З гранатомета один снаряд залетався. І гэта было ўсё. Постраляли. Я, может, подпалить могу? Блин, и не трапил навод. Мурена. Ну, протягиваем строить, пока не готово. Так, он сюда перелетает, так? Давайте попробуем его подпалить снова. Я не могу его подпалить, потому что я только частку бачу. Там моя здольность просто не працує. Холерненько отрымливается, меня за всех боку поджимают. Тискают. А, интервен там. Кончися. Есть. Добре, хоть не полный запас здоровья у этой холеры. Гаруса поранили. А ё-моё, я что высадил? Это маля пошные патроны. Набоево малі не засталося. Есть і він там ще лютає. До речі, мені подається, ти просто стоїш і тупиш. У мене зламався один із компаньйонів. Я то думаю, блін, ну його основне вуглі, він основний у нас в команді, хто пошкодження наносить. Що ти там робиш? Во, до речі. Нарешті він почав нечто робити. Треба ближе подобраться. Где ты задевал? Давай, помирай. Хопить с тебя уже. Настрелялся. Ёсть. Уф. Гарта подстрелили. Гарта, блин. Якого Гарта? Гаруса? We're getting you out of here, Garrus. Just hold on. Radio Joker, make sure they're ready for us. He's not gonna make it. Конец миссии. Джокера моцно... Джокера, боже. Гаруса моцно пошкодили. Commander, we've done what we could for Garrus, but he took a bad hit. І він вижив. Але йому пилана прийшлося. Procedures and some cybernetics. Best we can tell, he'll have full functionality, but Shepard. Ви поглядите на його. tough son of a bitch. Didn't think he'd be up yet. Nobody would give me a mirror. How bad is it? Не горше, ніж... Я на не вельми одрядно виглядаю, все добре. Hell, Garrus, you were always ugly. Slap some face paint on there, and no one will even notice.
Oh, don't make me laugh. Damn it, my face is barely holding together as it is. Probably for the best. Everyone was always ignoring you and hitting on me. Time for you to get a fair shot at it. Frankly, I'm more worried about Моцно йому досталося. heard bad things about Cerberus these past few years. Угу. Нам не обов'язково довіряти Церберу. Right now, Можеш they're a не necessary бентежитися. evil. I need the resources to get this done. I'm fit for duty whenever you need me, Shepard. I'll settle in and see what I can do with the forward batteries. Блін, трошки атрымалі на пунктах героя, невядома за што. Вось, Гарус прыходзіць у сябе, мы адбіліся, мы малайчынкі. Гэта, на гэтым я буду скончваць, буду перадаваць вас далей, толькі захаваюся. Важна захавацца, не забыцца. Глядзім, хто у нас што робіць. У нас, калі у нас будзе пераможца яшчэ Mass Effect 2, на наступны раз я паспрабую устрэльваць лацінку, мод, і паглядзім, як яно будзе, ну, на стрыме, плюс яшчэ залежыць ад таго, за каго прагаласуем. Ну, таму што можа быць гэта і злачынец, а можа быць і герой. Ёсць пытанне, за каго мы будзем гуляць. А я гляджу, у нас чым займаецца. У нас зараз Ліл Зорка гуляе ў другі Overwatch, і насамрэч больш нікога я не бачу. Пойдзем да Ліл Зоркі. У папярэдні раз нешта рэйда яе сарваўся, таму што сарвалася у яе ў гэты момант адключаўся інтэрнэт, і ён то з'яўляўся, то знікаў, у выніку рэйд у папярэдні раз не адправіўся нешта нармальна. Частка гледачоў засталася, частка гледачоў ушла, а тыя, хто прыйшлі туды, яны трапілі на адключаны стрым. Вось, таму яно трошкі дзіўна. Спадзяюся, ў гэты раз ўсё нармальна будзе. Вось. Добренька. Жадаю вам добрага дня, жадаю вам добрых выходных. Сёння пятніца. У каго заўтра выходны, хутка ўжо трошкі засталося і можна будзе адпачываць. З вамі я пабачуся ў панядзелак, і будзем, не ведаю, хутчэй за ўсё Pacific Drive будзе, але я не ўпэўнены да канца. Можа быць, Avowed паспрабуем, паглядзім, як яно ўвогуле выглядае. Ну, добренька. Добрага вам дня. Отправляю рейд. Падрыхтоўваецца. Да пабачэння.